Добрай раніцы, мае шаноўныя. Запускаемся, бачу, што твіч ужо пайшоў, пакуль што не бачу, каб пайшла на Ютубе трансляцыя, але рады ўсіх бачыць. Сёння аўторак. У аўторак у нас звычайна штосьці было іншае, але не ў гэты раз. Як заўсёды, цудоўны мульт. Як толькі ён скончыцца, я працягну. Алсеевич, вітанашкі, рады цябе бачыць. Лепшы пачатак гульні, якую я гуляў за апошнія гады 3, гэта 100%. Проста лепшы. Бачу твоё відэа па Скайрыму? О, не, штосьці не трапляўся, не. Не, то я пагляжу абавязкова. Я ж падпісаны на цябе. На Ютубе ты маеш на увазе ж, правда? Ты ж больш нікуды не выкладаеш. Абавязкова пагляжу. Вось, пасля стрыму ўжо добра. Сёння мы, дарэчы, будзем гуляць даволі доўга. Вось, я лічу, што да 14 гадзіны па польскім часе 100%. Ой, карацей, давайте патлумачу, што я хачу. І адзінае, што бачыце, мне зараз актыўныя вось гэтыя, якія, дарэчы, педаліста, бачыце гэтага? Так, я выканаў ягоныя задачы, ось апошняя была проста, такая весёлая, насамрэч. Карацей, што было? Ён зарганізаваў гей-паці на базе аднаго з мясцовых генералаў, ці капітану, я ўжо не памятаю дакладна. Вось. А яны ж, як заўсёды, тыпу, мы не такія, а па факту такія. Ну і, карацей, ён зладзіў гэтую гей-паці, дзе мы пакрышылі 3. Вось, і на гэтым ягоныя задачы скончыліся. Ён такі, я суперзорка, і ўсё. І пайшоў у захад. Як бачыце, мы ўсё выканалі. Вось на гэтай мясцовасці і дадатковыя місіі. Давайте так шчыра, амаль усё. Таму што, калі мы паглядзім сюды, вось зараз трыяда блесінга, гэтая... Меня не так не хочацца і шукаць гэтую, вось, бо мясцовасць невядомая, мне трэба шукаць адпаведны дом, адпаведную тэрыторыю, якая не адзначана на мапе. Вось гэтыя дзве, якія ёсць у нас, вось, бачыце, прагрэс злева ўверсе, ён выпадковы. Я іх знайшоў выпадкова падчас праходжання іншых місіяў. Карацей, но гэта не маё. Добра, вось мы пойдзем зараз на гэтыя выконваць дзве. Так, ну ще нагадаю, што у нас засталося вось Лоренца, дзе трэба знайсці ягоных сыноў. Я рабіць не збіраюся, выбачаюся, але не. Вош, вітанкі, рады бачыць, ты неяк апошнім часам усё менш і менш заходзіш, ды і не затрымліваешся неяк. Я памятаю, ты заходзіў апошні разы 2, мабыць, прывітаўся і зваліў адразу. Я там пытаю, а ты маўчыш, адпаведна, няма цябе. Вось, карацей, што мы маем? Па факце мы маем, што нам трэба паўсці ўжо, вядома, на іншую тэрыторыю, якая яна ў нас вось тут.
немалая. Мне падаецца, яна самая вялікая з усіх. Ну і вядома, эсперанза ніхто не будзе чапаць да апошняга моманту. Гэта мы зробім самым апошнім чынам. Вось, зараз мы будзем займацца вось гэтай велічэзнай тэрыторыяй, дзе, як бачыце, ўжо шмат што нам вядома. Гэта ўсё простое, што мы калі ездзім па тэрыторыі, што тут, што вось тут, нам зліваюць гэтыя кропкі, каардынаты, глядзі, там памятаеце, тыпу з клічнікам такія асобы, ці то мужчыны, ці то жанчыны, няважна, яны ўсе гэтыя сведкі нам перадаюць. А вось, і, дарэчы, яшчэ з'явілася тут нават нейкая якія каштоўнасць тыпу скарб. Так што ўсё, пераключаемся. Нас цікавіць менавіта гэтая велічэзная тэрыторыя. Сюды мы і пойдзем. Я мяркую, што мы сюды не дабяромся проста так, таму праз наш гэты востраў. Як справы, дарэчы, вожык? Карацей, вось такія планы. Сёння гуляем да 2. Увогуле, я... Што ты мне равеш у вуха? Прыдурачны. О, дарэчы. Так, чакайце, штосьці з гэтым з кіраваннем наблытаў. Так, афапліце тлета. Не, дзякую. Мне трэба лодка. Мабыць, я б хацеў, вядома, каб быў гелікоптер. Вось там мне пляцоўка ёсць, каб выклікаць, але... Гавана унана. Вось, але... Мне патрэбна лодка. New Photos? Ты здзекуешся? Гэта ты па гэтай місіі. Не, шаноўная маю гэтую місію не будзем рабіць. Мы вось так зробім. Кіламетры нам трэба неяк праляцець, праплыць, штосьці падобнае. Шкада, што на гэтай базе, вось у гэтага чала... О, дарэчы, у яго крама ёсць, штосьці я не памятаў. Чакай. Ну, гэта мы хутка набудзем сабе, дарэчы. Тут атрымліваецца колькі? 100, 100, 100, 100, то бок 400, правда? Гэта нам трэба вызваліць, а дакладней знішчыць 8, бо там па 58. Ух, шыкоўная маланка. 8 баз, дзе знаходзіцца ПВО, супрацьпаветраная гэтая абарона. Так, а калі з беларускай правільна перакладаць, рабіць абрэвіатуру ПВО, так, супрацьпаветраная абарона, СПА. Я б нават, калі б мне хто сказаў, то не здагадаўся б, што гэта маецца на ўвазе. Так, карацей, лодкі няма. Хадзем за гелікоптарам, можа даляцім, калі не, то сядзем дзе-небудзь. Я жывы? То добра. Я вельмі шчаслівы праз тое, што ты жывы. О, мой любімы транспарт. Тое, што трэба. У мяне ўвогуле жаданне ёсць у апошні час гуляць толькі ў Far Cry. Вось учора мы гулялі з вамі ў Лонгдарк, і штосьці так не шло, што это так было цяжка, што проста капцы. Таму, калі ёсць жаданне, вось там адзначце, ці то ў каментарах, ці то зараз у чацік напішыце. Можа нам пагуляць увесь тыдзень у Far Cry? Я не супраць, я толькі за. Мы тут можем сесть. Ты чаго равеш тут? Ну, мы на сходы нейкія прыземліліся. Так, я бачу, што на мапе павінна быць скрыня. Looks like you were in the wrong place at the wrong time.
Maybe they left a note. What to believe in? Do you believe in love after love? Пам'ятаєте, таке було? I can feel something is wrong this way. І щось там is going on. Oh. Dahlia and Paolo made it out. Тебе что, знутри порвало? Чужие вышли, те что? Пам'ятаєте, як чужие з людей виходять? Музику давай. Someone was here, and they left in a hurry. Не хочу. Кепская музыка. Зачинено. Так, а тут? Отчинено. Что там плескается? Бачите, кольки вініла тут лежить? Зачинено. Что, особно уваход в это помешкание? Шмурить. Так. Вось я на то, что я шукаю. Ух, добра рукавица. Райотер. Божечак, як у вас, до речі, будзе на гэтыя на святочныя дні працы зарганізаваны? Бо я бачу, што ў мяне, напрыклад, ствараецца такая нагода, што я буду сядзець толькі рукі ў бокі, сена сабакам касіць 2 тыдні запар. На ўсіх праектах у мяне людзі сыходзяць на вакацыі, адзін я, як прыдурак, збіраюсь працаваць. Дани, слухай, мне не падабаецца тое, што ты адзін ідзеш тут і нават зброю рукі не бярэш. Я б усё ж такі ўзяў. Во, малайчына. Брудная вада, да рэчы. Бачыце? Опа, а я бачу, што з правага боку каштоўнасць я прапусціў. Ляціце, ляціце. Вось там, бачыце, недзе каштоўнасць ёсць. Та ну. Так, все ж таки гэта на... У гэтым будынку, так. А дзе ж яно? Мне падаецца, я ўсё знайшоў. Тыпу вось тут. Так, каштоўнасць гэта звычайна такая Muerto los fascistas. Каштоўнасць гэта звычайна маленечкая такая скрынька. Fake Yarns and Outcasts. Move to Oscura Marsh. They wanted others to follow. Вось што я прапусціў тут. Clara, Maximus Matanzas was definitely at the fort. There's signs of a gunfight and shit thrown everywhere. That sounds like them. Can you pick up their trail? See? They won't be hard to track. That's what I'm worried about. Rapido, Danny. Ну, глядзіш ты, вось яна. Тое, што мне трэба. Малая скурная скрыня, якую я прапусціў. І што? Спрэйка. Вось заради гэтага всё. ВРВ вітанкі.
40-ы стрым запар. Вы толькі паглядзіце на гэтага шляхетнага хлопца, га? Так, куды ты мяне вядзеш? Чаму у мяне не адзначана гэтае... Клара Инесперанза, Find Maximus Matanzas. 23 метра, давай. То бок мы па гэтай пайшлі сцежцы. Я не супраць. Дзякуй, Вэрва, табе за такую серу. Гэта цудоўна. Як твоя галава сёння? Ачуняў? They try to run with that. Idiotas. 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 Kurwa madre. Bingo. Flamingo. So much vinyl. Ага, ну вядома, тут жа вось гэтыя будуць. Дзе ж ім яшчэ быць? Дарэчы, чамусьці я адзін бадзяюся, а ну-ка. А ну-ка. Гуапо. Во. Вітанкі, я бошаш ужо. Ну то я бош, вядома. Я сёння, блядь, 4 гадзіны раніцы падняўся, ты разумееш? Прыдурак. Я прыдурак у сэнсе. Medic. Oye, help me. Gracias. Yeah. You're welcome. Разумею. Я косці халеры, бляха. Просто вочы адчыніў, разлупіў свае. Усё, і больш не змог заснуць. Гэтыя аўстралійцы нічога добрага не даюць. Маецца на увазе праекты. Гуапа, ну шчыра, бля, іншага месца не было. Так, чоботы знайшлі яшчэ. Roasted flamingo. At least they had that. Hunting for dinner on menu Flamengo. А сэнс паляваць на гэтых фламінга? Мне падаецца, пастак панаставіў, ды ўсё на гэта. Дастаткова. Мне нейкі незвычайны рэльеф тут, слухайце, такія белыя скалы. На грэцкія падобныя. Ну, альбо з міжземнаморскім. Нешта такое. Вось цікава, на гэтых вежах штосьці будзе жыць? Там штосьці ёсць цікавае ці не? Давай спраўдзім. На мапе не адзначана, а вось так пакуначак нейкі маецца. Вярцеў я вашыя гэтыя пакуначкі. Калі там проста паліва каністр стаіць. Bingo. I know that song. Трэба абараніць Oye, Clara, лагер. think I found Maximus Matanzas' hiding spot. But Castillo's soldados got here first. Looks like they're having some fun before they call for backup. You know what to do, Danny. Whatever it takes. Чакай, дзе яны тут? Hope I'm not too late, officer. Гэтыя кракадзілы спрабуюць атакаваць. Так, вось яшчэ адзін бачу. Што здарылася?
That's the last of them. Все? Такая собі тут була засада. Скаутинг репорт. Некие там доветки, выветки, все такое. Слушайте, тут есть у нас рыбацкая нават кропочка. Поглядим, что там будем. Спочатку ось гэтыя клічнікі повыкликаем. Okay, okay. I'm going. Вот the logged. Так, ну гэта тут уже... Нотатка нейка, чек-лист. Note with aggressive printing. Ну, гэта свой, слухаць, ён на нас не павінен скакаць. Як табе вісіцца? You gonna cut me down or what, carajo? Pinga! You must be Talia. Move. What the fuck? Шо, бля? Hey, you think I could keep this? No? Yes? Hey, man! You just saved Maximus Matanzas, the most blessed motherfucking group in Yara. Though I would have done it myself personally, but you know, I couldn't stop crying. А де не хоче з тілкою I'm розмовляти. Micho, man! I'm from Mexico! Get me the fuck out of here! I know you can hear me. If I let you out, you're gonna behave? Mi amor. Fuck you, Talia! Oh, I thought you wanted to hide like a pussy-ass bitch. You want to die before we get to America? О, ще одне, хто хоче в Америку збігти. Man, Paulo. So a real man takes care of his chica by hiding her in a stank-ass swamp. Fucking puta. Coño. Ух, That's just а чому не wordplay. ногой? А, ну тому що їй потрібно те, що там Okay, поміж okay. ног. You guys ever heard of Libertad? Clara Garcia sent me. Пс. Курва. Dad before Банда you were dad. дебілів ніяких. Who do you think dragged Clara to her first protest when she wanted to live in a fucking library? I don't care. Clara knows her boring-ass speeches won't convince Yarns to join Libertad. She needs her voice. Don't worry, Talia's full of shit and so are you. Welcome to Camp Maximus. They're animals. Everybody! Soldados are gone! Come on out! Холодики, вони просто ховалися тут повсюль. Цікаво, а чому вони не вийшли? Тут же ж 5 чоловік тільки було супроти їх. I know Paulo's got a lot. Ой, дивосні люди. Так. Що ми там побудували? Уже гэтыя 4 у нас побудовані. Давай, опошні 2. Трен-ден-ден-ден. Так, треба буде поглядати, що можна буде полепшити. Так, чекай. Треба розбудова інша. Oye, Clara. Good news. Maximus Matanzas is safe, and they've actually got a decent camp here. Bad news. They don't give a shit about Libertad. Ну, це факт. They've been through a lot. We can't beat Castillo without Talia's voice and Paulo's discipline. You just need to help them find it. Okay, Clara. Gonna trust you know what the hell you're getting me into. Danny, ready to get your hands? Давай. Тут ще у нас полювання. О, треба буде ніяк побігати, все ж таки пополювати. Взяти дві стріли, лук і похантити все, що треба. Квапо. Чекай, де подівся гэты будаўнік. Так, там рыба. А де будаўнік, алло? Ники активували квест уже. You're still full of shit. A lot more people here than I thought. Are they musicians too? Talia collects dreamers dumb enough to pick fights with Anton's Ministry of Culture. I just make sure they aim the barrel away from the face. Thought I was the only dropout. Papa was a drill instructor.
Family's 5th Gen Army until me. What happened? Expelled? When Papa found out I turned from his favorite daughter into a freak. His words. Shit. Just trans in the military, compai. I was lucky. Talia caught me trying to steal her gear, but instead of turning me in, she gave me a deck. Libertad can help all of you here. Libertad. When Castillo won, we led riots with Clara. And what did it get us? Clara runs off to play guerrilla, Talia gets thrown into Maria Marquesa's bullshit academy, and I have to take a big fucking debt to get her out. From who? Bembe, black market smuggler. Once he's paid off, Talia and I are off this fucking rock. Let me take some debt, Paolo. I don't do handouts. Okay. Why'd you leave the military? Punch my drill instructor in the throat. I'm not a morning person. Segunda, Bembe deals in the church. Ну, у гэтага хоць нешта ў галаве там ёсць, гледзячы на ягоную размову. Так, чакай. Тут то кропка палявання. О, нам туды. Sounds about right. The guy I want to see. Вось толькі адзінае падбешвае гэта тое, што зараз мы зноўку апынемся каля гэтага хлопца, а не кропкі будаўніцтва, дзе былі. Yeah, Maximas Matanzas not about to stop playing just because of a little fire. And Усё, воду паклаў, ўжо налавіў. yeah, Maximas Matanzas not about to stop. Так, і што ў нас тут? Ён толькі нам паказвае кропачкі. Пішын споты. Ну, гэта мы потым будзем займацца, ўжо калі нам надакучыць бегаць And у гульні, займацца This place is looking better, вызваленнем гэтай выспы. no? Давай, паляўнічыя кропкі. A bit of me. Mean looking cocodrilo. Hope you're here Який to help ліст? us. Flights to Miami. Flights. Only 20 seats. Зовсім там справжує. Danny. Кошти на перельот. Медицин. Бракує ще 120 медичних капсулок. Добре. Караці, глядзімо. Так, мы прабеглі вось тут. Гэта тут ще нам багата што даследаваць. Ну, мы праязджаем вось тут. Значыцца, вызваляем, едзем сюды на гэтую кропку. А можна яшчэ зрабіць лепш. Мы адсюль паедзем сюды. І потым уже сюды. Мне так больш падабаецца. Чым больш мы зараз праедзем, тым лепш нам будзе лётаць па гэтай тэрыторыі. Вось, а ўжо потым будзем катацца, каб у нас все было адчынена, адкрыта і так далей. Так, і базу, дарэчы, таксама трэба будзе мець на ўвазе, што трэба захапіць. Мне цікавіць іншае пытанне. А што тут у нас па транспарце ёсць? О, выдатна. Брыка ёсць. А ёб твою мать, чакай, чаму у нас няма... А дзе? У нас жа ж быў гэты. Памятаеце, там такі Несуф, як яго, божа... Усё, я ўзгадаў, як яго можна сабе выклікаць. Вось так. Let's ride. Вось. Давай, выходзь. Бо заб'ю зараз. brought for this? Ага. Nice choice. Hey, thanks. Sorry, guapo. No crocs allowed. Que lo tiene ya gastado. Te lo da hasta regalado. Me lo dijo un babalao. Que la vio de medio lado. Ay, Mercedita. Ay, qué Danny, Talia. Талія. Now you want to talk to me. No, I want to see you. Meet me at the Suba La Batidora, the ride that whips you around. Look, yeah, this is some kind of fucked up date. Just get that ass over here. And don't tell Paolo. You'll drag me back to that fucking swamp.
Так, ну што, гэта нам трэба будзе захапіць. Так, тут вось гэты стаіць. Штосьці там клацае, гэта расцяжка была. Так, у іх ёсць сігналізацыя тут. Звычайна ва ўсіх ёсць. Checkpoint. Better be careful. А хто там, дарэчы, прыехаў? Ух, бляха. Of course. А што гэта ён выскачыў з гэтай машыны? Так, вось тут. Та похера, тут галоўнае гэтае збіць, потым сігналізацыю збіць. Дарэчы, яны паехалі, гэта добра. Ну, давай так. Again. I wasn't here. We'll need more soldiers here. Mátalos. Давай, забій його. А Гуапа за гэтым павінен быў ісці, правда ж? Япа, першая кропка наша ёсць. Ух ты, паглядзі толькі 7 гледачоў на твічы, аж марэць. Давай, што ў цябе? You got stress, Danny? Maybe you should visit Dr. Yanni Dawalos. He А can што з help you get your голосом? mind right. Gracias. Gracias, gracias. Так, тут нічога нема. To me. Зараз ми тут крышечку полутаемся. Пістолет нейкі знайшлі. Штосьці на вуліцы там. Звычайна на вуліцы стаіць нейкае лайно. Типу металобрухт ці штосьці падобнае. Ну, паліва хай будзе. Так, дзе моя машина? Дзе я її пакінув? Щось подавалося, я її тут пакінув, ні? Зрозуміло. Grabbing a ride. Вилазь, волоцуга. Так, о. Так, давай сюди. Keys are in the ignition. Don't wreck this one, okay? Thank you. Ух, самоліт. Так, треба врятувати. This way. What can you tell me? You can find the supplies here. Tell anyone it was me, and we got a problem. Thanks a lot. Гуапа там на дорозі лежить, чекай. Тут ще некий клішник. І дробізі гэты. Ты глядзі. Гэта на тэрыторыі базы ўжо.
Стой, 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 куда ты поехала? Так, тут некий плот высочезны. А это что, аэродром? О, сапраўды. Shit. Poison. До рэчы, можна сцібраць вось гэты самалёт сабе? Ну так. Каб было. Але гэтае мы зробім ужо іншым разам. Так. Трэба шукаць нейкую уход. Ці ж ён тут будзе цікавым? Ну што, ніякага гэтага няма? Ачмурэць. Ось тут дзірка ёсць. Ні халеры сабе, слухайце, ну. Так, а можа ў іншы бок лепш было ісці? Бо калі гэтая сігналізацыя ўключаць, то будзе нам кепска. Будзем тут адбівацца да скону. Ніякай дзіркі няма, да ну. Та ты шо? Бадабум. Та щось там цікаве адбуваецца. Так, ну... Што я могу сказаць? Мне лепш будзе скокнуць у сваю брыку. О, божах, ну тут танк. Танк. Што гэта на гэтым скрыжаванні такое? Свайго пераехаў. Так, зараз мы заскочым у сваю машыну, паспрабуем прабіцца проста на машыне праз гэты плот. Вось, бо калі не... Ну, трэба будзе штосьці прыдумляць. Где мой гуапа? Так. Уран трэба забраць свой. Лосін стаіць. Ой, чекай. Это просто грузовик один, правда ж? What do you got for? Ну, нарешті. Так, усё. Што мне трэба зрабіць, я зрабіў. Потым павернемся сюды за самалётам калі-небудзь. Бэм. Так. Clara, I need to help Paolo pay off a debt to some black market smuggler named Bembe. Do whatever it takes, Danny.
If Paolo was able to build that camp on the run, imagine what he could do for Libertad when he decides to fight. Understood, Clara. Так, щось цікаве тут есть. Молоді. О. Шиковна скриночка. That's not good. Поміж собою б'ються. То може хай б'ються. Так, тут ще корисна скриня. Гоу-гоу-гоу. Тут два ходу нема ні... О. Ось тут за стінкою повинно бути. Курва. Як я гэта і люблю. Так. Ага, тут ще було. Його наверх виход. Где моя скриня, алло? Ще вище. Є. Питаннячко, ось уваход там буде праз парадний, подається ж, не? Ну давай поспробуем. Это своє. Гэта 3 там може сошли. А може і не. Так. You Bembe? Бембе. I know a sinner when I see one. What is wrong with Ola, asshole? Trying to fuck me, Danny Rojas. I sell your organs to the Yankees. I know if I shoot you, Palo's death disappears. No. You have rules. You might kill, but you're no killer. Mierda. You got me. So what does that make you? I kill guerrillas. I also kill soldiers. It's just business. Easy to pretend you're not picking sides. Мне падаецца, гэта просто підарасці, калі такое, і тым і гэтым. After la revolution, he put on a crisp military uniform. 30 years later, to his surprise, a fresh new revolution with fresh new guerrillas. They thank him with a bullet to the skull, buried in the same crisp uniform. Нішто собі бот у його. Are you ready for your uniform, Rojas? Goes both ways. How's that? You were just dressed like a priest. I like you, Danny Rojas. We can do business. А что за пестик у тебя такие малые? Fucking Bembe. И не кажи. Оу! Только что был день. Ну, раница пришла. Rojas, I need you to pick up my key from my business partners. Where are they? At the hotel. My associates are named Dmitri and Vasily. They're Russian and they're twins. I'll make it easy and send a picture. You're too kind. They say kindness is the lowest form of manipulation. This is a simple job, Rojas. Get me my key and Paolo will thank you. I don't want Palo's thanks. I want Palo's debt cleared. We all do, Rojas. Me most of all. Right. I'll get you this key. But then you and Palo are square. Understand? Love you, Rojas. Bye-bye. Малявіргас, бай-бай. 739 у той бок, але ж побач зна... Ну, потім уже. Дай-ка я визначу гэта. О!
Можна було б, до речі, сюди скочити, але ж це, ну, зовсім не цікаво буде. Воу, стопе. Чуєш ти? Гэта інформатор. Пробач. Завалил информатора. Ну что, бывает, здарается. Тут щось цікаве. Охуєв бить своїх, а? Хто дозволив? No hay problema. ¡Granada! Going to move! Coño! On fire! Shit! Та. Поехали далі. Звичайно, простій визволять гэтых полонних. Soy el menjurje divino, el aderezo de Juan. Soy la cara más alegre del Caimán. Y yo soy tan malo, Samuel. Так, ну что, выходим? Территория ворога. Hola, Rojas. I thought you should know that there might be some soldiers at the hotel. Might be. Hey, I'm just trying to help you. You don't help people, Bembe. You use them. I'll take that as a thank you. I see a medic. Что это было? Soldiers. Simple job, my ass. А же, ты что, свой? Давайте, хлопцы, добирайте. Так, это есть. А вось бачыш, що нейкая каштоўнасць. Гэта на версе, мабыць, будзе. Great. ¡Pa' su madre! Па сутнасці яшчэ адзін толькі застаўся ў іх тут. Дзе ён тут?
What do you want? Are you Dmitri or Vasily? Dmitri. Who the fuck are you? Bembe sent me. Where's the key? So that's what this is about. Bembe fucked us good. First he sends military, then he sends you. I don't work for Bembe. I'm just here for the key. My brother has the key. The soldiers drowned him like a dog, but he didn't once beg for his life. He died in that fancy pool like a man. My Vasily. Gracias. I'm sorry about your brother. I'm getting out of Yara. You should too before Bembe stabs you in the back. Idiota кусок! I never should have come to this godforsaken country. Идиота кусок. Кавалок просто, придурка. Ну, бери. Які оздоблені. У їх тут маються. Так, что, живёлы? Не живёлы? Ты живы, не живы, не живы. Да. Яны тут, слухайте, ведаюць, як забавляться. So you've got my key. See, I found it on your dead Russian friend. Now, Rojas. The key opens a safe at Via Julia Hotel. I need the black book inside. What's in that book? For you? Paolo's freedom. Не разумею, что ты, Дани? Дани, скачи, ёб твою мать. Что ты як... Девушка некая, ногу задрать не можешь нормалёво. Так. Там, кажа, нам повернуть уже? Не, мне треба знайсці гэту вось скураную скрынку. Ось толькі пытанне. Як туды залезть? Правда ж, яна тут? Ось яна тут недзе. Так, на даху. Okay. ¿Quién coño anda ahí? З реакцией у тебя проблемы, хлопец. Яна просто ніякая. Так, тут что? О. Так, а тут? Тут нічого. Я так розумію, сюди нема проходу. Чекай. Дык, а дзе можа быць гэтая скрыня, алё? Унутр будынка няма праходу. Штосьці дзесьці прапусціў. А тут як? Дрот. Толькі дрот ляжыць. Так, тут ще є проход некий. Что мельготить? Металлоброд мельготить. Оу. Мне это не подобается. Так, слухайте, ну гэта бляха засада. У тым сэнсе, што няма праходу ніяк у будынак, а ў будынку недзе ляжыць скрыня гэтая. Пер з табою. Так, давай. Нам сюды трэба зараз. Бежим, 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 бежим. Усё, мы ў бяспецы.
Чекай, ми зараз. Так, у меня ракетницы нема. Эй, каб тебе лихо, я думал зараз развалить гэта вось. Вось так придется. Так, штось ты хочешь поведомить? Давай, слухаю. That's some info. Все. Эй, успокойся. Ну все, все. What's up? Danny, picked up some radio chatter from a convoy that circles near Los Sabios Valley. Can't ask for a better target. Gracias, gracias. Не, гэта конвой, гэта лухта. Так, штось блакитное напереди. Аби на здоров'я. Ти да прошпільний ён бегає, коли у його трапляєш. Ще один портрет. Truck! Mierda! Слухайте, а што гэта у гэтай частцы вострава так шмат аварыяў з выкарыстаннем гэтай атруты? You at the zoo yet? No! What am I supposed to do? Teleport or something? Coño, sensitive, aren't you? Only do shit that annoys me. Call you when I'm there. Так, а што ж ты тут хочаш, калі ты не падрываешся вось так? Ніяк. Tiene comodidad, pero no podría sentirme cómodo sabiendo que con mi música estoy echando a perder mi comunidad. Y esto es pa' que Так, Женька Беларусь вітанкі. Паспрабаваць на нейкім гэтым протараніць маеш на ўвазе, так? Добра, паспрабуем. Щось не разумею, куди ми гэта едем. Нормас. Ой, не туди. Вітаночки, табе таксама, беларусы на сувязі. Вельмі рады. Я вось толькі не памятаю, гэтыя шчыты вось такога кшталту, яны на танку, мабыць, падрываліся ці штосьці падобнае.
Так, стопе. Там баба пачала верашчаць. Так, это мы сабе заберем. А дзе тут клішнік? Вось ён. Мапу. Всё. Так, гэтыя скарбы мы потым будзем цягаць. Не скарбы, гэта дадатковая місія. Looks like the hotel. And what a surprise. The army is here. Та ти шо? Bembe, I'm at the hotel. And so is the army. But I think you already knew that. It's the delicious little surprises that make life worth living. Save me your bullshit. Let me guess. You want me to take them out? You see, this is why I can Rojas. Don't kill the soldiers for me. А што гэта яго тут было такое, што? Падалося, што кулемёт нейкі, правда? Та дзе ж ты там? Так, мы гэтай скрыні под... А, ён там знаходзіцца ўнутры. Гэта добра. Ключики маю. То есть тут побач. Вау, вау, вау. Ціни. А, во. Так, тут у нас что? Так, курва, ну ты погляди, уже летить. Який он тихий, правда? Я уже не чув. Скуль ён падышоў. Так, я мяркую, уваход недзе тут будзе. Так, гэта падабралі нататку. Папярэджанне, Джан Крокодил, escape from... Ах ты! Нас тут замкнули. Побач з гігантскім крокодилом. Гэтаму крокодилу трэба будзе кішкі дастаць. Усе вантробы на гэтыя на рукі накруціць. Ці не? Ну давай. All this for a book. Now to clear the area of soldados. А што ты скардзіся, што заради кніжкі? Все добра, кніжкі гэта вельмі добра. Ці гэта яны пра гэта, але ж і не выглядае на вялікага, правда? Так, яшчэ скрыня тут будзе недзе злева. Bembe, it's done. I got your book. Bien, Rojas. I can see why Clara has so much faith in you. You're such a good little gopher. Так, вельмі давно не чуў беларускую мову. У сэнсе. Женька, гэта як? Пачаў жыць у Польшчы, вывучыў украінскую і польскую. Ось яно што. Ты давно ўжо жывеш у Польшчы? Так, ну гэта мы таксама потым. То есть і тут злева павінен быць. Будзе у гэтым доме сядзець. Вау, гэтыя коткі. Так, мы гэта чыталі, падаецца, ўжо.
Так, усё залуталі, засталася толькі апошняя гэтая скрыня з набойчыкамі там гэтак далей. Во яна стаіць. Паляці. All this for a book. Дані, што ён скардзіцца на гэтую кніжку ўсё? О, яшчэ гэтае падабраць. Danny Rojas. Thank you for securing my new port. Thought you wanted the book from the safe. Can't a man have both? Of course, Via Judia Hotel is the real prize jewel. It's the best smuggling port on the south coast. You just 4 needed someone to гады? clear the competition. The Russians made good Ти money глядzi, from this акурат place. як я. And with this book of corrupt officials in their pay, that money will now flow to me. We are done here, but you and I still have business to do, Rojas. You've paid off some of Paulo's debt, but not all. Don't worry, I have more work for you. Ну, выдатна. Ти можеш накидувати, давай одразу. Не чекай, бо у нас часу хапає. Та як гэта чакай, а чаму ти не йшов білоруською? Ready to do some real work? Вядома, давай. I got some customers who are dying to get out of paradise. You're going to help them do that. I've left you a truck. Use it to drive my customers to the docks, where our ship will be waiting. The docks are guarded, so you're going to work a little harder to get past them without a fight. That's where Rafael Merrero comes in. He's a forger and a very important client of mine. His papers will get you through. Do this for me, and Paulo's debt is wiped clean. Ти заєбав, то минулий раз сказав, що ти вже пробачиш гэтага Паула. Ён яшчэ накидвае паскуднік. Да божик, цяжка цябе... Ой, цяжка. Часам цябе цяжка зразумець. 2300, аж мрэць. Ось гаўніна. Так, давай адрамантуем. Усё. Я, калі што, Женька, такой праблемы не меў. Простое, што неяк адразу далучыўся да беларускай сполкі мясцовай. Калі што я ў Беластоку. Вось. І, так бы мовіць, побач была заўсёды мова. What do you want, Bicho? Бичо, що ти хочеш? Meet me back at the camp, каже ён. Обов'язково. Як тільки дик одразу. Paulo, you spoke to our mutual friend, Bembe. What did that snake have to say? He says I do this one last dirty job for him. Walk away clean. I'm not proud, but I do it again to get Talia and me out of Yara. Danny, I know the risk you are taking for me. I won't forget this. Thank me if I get through this in one piece. Мне падаецца, Паўло нікуди не поїде, бо він буде обов'язаний нам. Так, я живу у Карпаччі. Тут тільки туристи серед українців, поляків, німців, чехів. А Карпачча гэта недзе Карпати? Маєш на увазі, так? У Карпатах? Бо я не пам'ятаю такого города у Польщі. А, я забывся, што нам трэба было рылам сваім прабіць той шчыт. Як мне падабаецца вось гэтыя рэчы. Глядзі, зараз ён проста ачмурэе ад шчасця. Праехаў? Не, не праехаў усё ж такі. Добра. Вожик, что ты хотел написать? Бо ты написал на нейкай іншаземнай мове абрэвіатуру. Так. Хто тут наїжджає на Гір'єс? Затаївся, правда?
Все добре. А Карпати в Україні, а ось воно що. Я хотел уже их переехать, бляха. Потом поглядел на минимапу, что это свое. А что это тут стоять такие? Чыгунка? О. На острове чыгунка есть. Bingo. Military's got them. Шит, что за Why is нахер? it everywhere you send me, I find trouble? Speculation is a waste of time. And time is money. Take matters into your own hands, Rojas. And fast. Rafael is there somewhere. Там хтось надо мною. Serve these. Угу. Трошки не добег. Так, скураная скрыня. О, ось это я разумею, просто лежит на столе. Выдатно. Что это? Яран Битс? Ну, такой себе. Могли б покласти щось цієї лепше. Gracias. Vamos. Oye, there are still hostages here that you need to free. Jeszcze jest? Глядиш на те, що він робить, знімам. Так, тут ще скриня со зброєю. Так. Іди наверсі. Як, до речі, тобі живеться гэта у Карпатах, у горах? Бо у мяне жонка прасілася на пачатку, калі мы толькі пераязджалі. Але ж там па бюджэтах не выцягвалі. А чаму так рана запусціў стрым? Чаму рана? Я кожны дзень так раблю. У мяне ж вечаровыя стрымы былі, падаецца, толькі тыдні 3 запар. Больш не было такога нічога. Ось, звычайна ж я раніцаю менавіта стрымлю. Так, ужо склалася. Так, усё. Поўныя кішэні набояў. Пабеглі. Там, мабыць, гэты хлопец ад мяне штосьці хоча. Ці я ад яго. You! Come here! Gracias. Did Bembe send you? Было б за што? Are you Rafael? I got papers for you. They're in the truck nearby with Bembe's customers. You better hurry. What about you? I'm going back to my studio. I have more art to create. Bembe, I got your clients and your papers from Rafael. Okay, Rojas. Now, make sure my precious cargo gets to the port. Sí. Okay. Так, вяртаемся ў порт. Ну, мне тут вельмі добра, вельмі ціха. Свежае паветра. О, чакай. Ён тут побач, я думаў, што ехаць трэба. Так, амаль што няма ніякай суеты. Гэта добра. Я такое таксама люблю. Everyone good back there? Працуеш афіцыянтам, не добра не... Нішто сабе, а колькі зарабляе гэты афіцыянт? Але ж жытло
Тяжко знести. Воу. I'm in the truck. Boss waiting. Try not to damage the goods. Ну, бляха, ён каже, не... I got a truck full of people here. No, Danny. That's a truck full of money. Да, не, я ведаю, куды гэта весці. Зараз адрес прышлю. Дзве хвіліны. А, шмарэць. Яшчэ таймер подрубілі, паскуды. Зараз 2000 здымаеш кавалерку. Ой, гэта вельмі дорага. Ашмарэць. Хаця, з іншага боку, мабыць, калі нейкія варшаўскія цэны, то не. Это я, калі што, па Беластоку толькі магу судзіць. I know. Так, а папер ён казаў у нас добра, то бок мы неяк праехаць павінны. Papers. А не што, што мы так апранутыя? Do you even grow those here? Mexicans pay crazy money for these. How do you think El Presidente found the Marias in face? Okay. Go through. Ага. Ялинки мы везем. По паперах ялинки, бляха. Ты як тут опинувся? Глядите, ён уже тут. You do beautiful work, Rojas. I'm sure our friends here will be very appreciative. Ah, momento, amigos. This isn't your stop. ¿Qué coño? They're not going? Business expense. The fuck does that mean? My talent is commerce, Rojas. Why don't you leave that part to me and you can focus on your talents? Run back and tell Paulo he has my permission to leave. Vaya con Dios. Так, вибачаюся, тут дзвоніць треба відказати. Paolo, good news. Bembe's off your back. That was one hell of a debt you owed. Gracias, Danny. Так, Keep this добре. between us. Гэта не то. Talia hates everything Bembe represents. I owe you one. But Talia and I are still getting off this island. Скаутінг репорт. О, до речі, Маккей, якого ми завалили у минулій частці стриму. Де хто? А, во, ось тут. Патіфлаєр. Так, і що далі? Куди? Далі нічого? Ось сюди треба вертатися. Можна, до речі, було б гэты вызваліць, мне падаецца. Толькі што ў які бок, вось туды, это праз затоку. І тут ніякай лодкі няма, нічога такога. Падаецца, заебемся плаваць. Добрага стрыму, да новых сустрэч. Дзякуй велічэзна табе за падтрымку. Заходзь, калі будзе час. И что мы там тягнем? Не. Сам пишешь видос, малайчина. Так, и что, мы тут будем окунёў тягать только? Давай, Дани, тягни. Я бачу, щупак плаває. И проплыла мимо, паскуда.
яшчэ акунь. Чакай. Вось шчупак. Давай. Можа, ў гэты бок больш пашанцуе? Ці гэта не шчупак, гэта падобна нейкая амазонская ёсць такая рыба, на шчупака падобная. Не ведаю толькі, як я назавецца, але зубы там як у кракадзіла. О, добра, акунь. Ну, добра. Ляцім сюды. Ляцім сюды, на наше месца. Зараз, правда, там было колькі патрэбна? Было 120 медыцыны гэтых пігулак. Назбіраць, каб трэці ўзровень хантингу зрабіць сабе, правда? Мабыць, яшчэ не назбіраў. Я памятаю, што падбіраў там 14, 8, штосьці такое. То бок яшчэ мала. Куды? Ой, не то я ўзяў. Давай сюды, дзе яно? Paolo's busy again, isn't he? He sent you to help me? Yo, it's my... So, you Так, know, што ты? I'm a Time to do badass some radio guerrilla DJ. marketing, Danny. Okay, that's a lie. But you inspired me, Danny, with your guerrilla-ness. I dream of my... А гэта што, піар-менеджер нейкі, ці што? Maximus Matanza's music and Libertar's message all over the airwaves. I call it Radio Libertar. I dream of you spraying a logo all over Maria Marquez's shitty propaganda. Давай, Spray давай. paint some Я bombs I згоден. made to make handing out flyers go way faster, okay? Counter Okay. propaganda right into the machine. I got chills. You feel it down there? No, it's just me. Oh, okay, cool. Yes! Oh, I can't wait to Придурочный tell you Ники. Apollo see this shit. Hype Bomb Operation. Так, что ты ад мяне хочаш? А там нема куды тэлепартануцца? Вось тут, мабыць, давай сюды. Там возьмем сваю брыку, поедем зноўку. Another fan. Coño. What do you got for me? Just got word someone needs our help. Name's Isabella. She's good people. Thank you. Let's grab a ride. О, шиковно. Бум. Got here as fast as I could. Что они тут забылись? Чему они сюда приезжают? There's the officer in charge. И это бегает. Что ж на интеллект такие смешные тут не могу. Бум, башли это. Ну давайте, кто там кого уже? Ты сколько вышел? Сяди тихо, не высовывайся. Не, ну ён супер... А, не, хотя их два, слухайте. Бум! Валера, як ён лупіць. Щось не підказує, треба допомогти. Некий надто уже. Я не могутний. Так, чекай. Чекай, я зараз вийду. Допомогу. Так, гэта не тая зброя, во. Дані. Кто тут, ага. Слухай, понаехали, га? Ты погляди, браніцца трэба ще. Звычайна гэта больш весела было заўсёды. Так, і там ще один.
Так, ну что, твоя черга. Не добиваю. Так, ну давай тогда ось так. Все, полетел вниз, не. О, бля. Ты серьезно, что танк приехал? Шмурить. Блять. Что отбывается? Это як? Да. Я ще такого не броню. Ще такого не було у мене. О. Стоїть. І... не працює. Тишей, Даня, що ти ноги собі ламаєш? Ні, ніяк. Шкода. Oye, bicho, dame segunda. About fucking time. You're slower than my shits after I ate too many plátanos. I swear to God, bicho. What you waiting for? Spray the posters, plant the bombs, get the fucking word out. Radio Libertad is waiting to be born. Córrele, chop chop. Так. Де? 3 плакати треба знести. 6 плакатів Марії. Ліфлет нейкі 3 пакінуць. І гэта все, я так мяркую, трэба рабіць недзе вось бліжэй да церквы гэтай. Давай схаваем зброю. Каб хоць падказалі б, які... Planting explosives in a public area. What could go wrong? Далі. Мне падабаецца твой сарказм. Гэта тое, што трэба, мне падаецца. Так. Пакуль ніякіх плакатаў, нічога такога не бачу. Так. Пакінуць 3 ліфлеты. Гэта брашура, правда? Я правильно разумею, што гэта брашура? І замаляваць плакаты. Ага, во. Мабыць, штось вось з гэтага. Не.
Халера, бляха. Дык а што ў такім выпадку? I better get back to my graffiti. І гэта не. Ага, вось тут усё ж таки недзе тут на гэтай плошчы трэба шукаць. Чау, ад'ябіся. Destroying out some trash. Nothing to see. А, усё. Я ўсё зразумеў. Шмураюць. Што за кулямёт гэта быў яго? Та хто там лупендзіць так? Хтосьці так старанна лупіць па мне. А я яго нават не бачу. Так. Хіляемся. О, вось ты дзе. Чуєш ти, галняк? Ще один повинен тут бути. Подається, все ж таки треба буде лізти. Так, ось сюди. Так, і щось ще. Ага, тут ми вже заклали. Так, логічно. Гэта памеркаваць, што штосьці вось тут будзе. Во. Так, 6 партрэтаў. То бок мяркую, што штосьці гэта будзе вось такога кшталту, калі гэта не малыя. Калі гэта не малыя, то павінны быць вялікія, правда? Правда. Давай паспрабуем залезть неяк наверх. Ага, во, тут ще. Тишей, да, не тишей. Капец, а сюда не залезть. Давай сюди. Я тут не доскочу. Та нешта скакаць з парашутам трэба на гэты дах. Так, 6 партрэтаў трэба замазаць. Вось ён мільгаціць. Та ёб твою, ну Дані, ну сука ты. Ой, блядь. Натуральный пиздос. А вось там штосьці ёсць. Во.
Глядзі, партрэт. Ён? Давай. Looks good. Іха! О! Іншая справа. А то придумав, бляха, парашути. Так. Дзе яшчэ? Гэта мы зрабілі, гэта мы зрабілі. Ну, капец. Дзе яшчэ 4 ўзяць? О, вось бачу адзін. О, мабыць, яны пазначаныя гэтымі сцяжкамі. О, нішто сабе. Вибачаюся, зачепив рукою. Bicho, going pretty good so far. Nice logo. Gracias. Just keep those edges clean, okay? I got it, bicho. Like, keep your wrist loose, okay? Smooth strokes. I got it. Cojones. Love you. Так, ось тут. Так, добре. О, чакай, а там же ж мы зрабілі адзін. І ён не залічыўся нам? А вось той. Бачыце, вось гэта мы замалявалі, ён нам у залік не пайшоў. А, так. Там нататка нейкая, ці што? Не, все ж таки пайшла у залік. О, во. Хайдем туди. Так, пам'ятаю, щось там висело, так? Бо ми тут були уже. Так, туди. Навколо бігти треба. Ага. Опошли. Йоу. Куди далі? Bicho, I'm done. No, man. You're not done. Are you ready for the next step? I'm ready. Okay, so Maria's on На кран треба. Тільки оттуль. and you are gonna swap it out for our banner instead. Oh, I am I? It's high up, but you can get there, right? You think Clara's gonna like it? Yeah, go team! I'm into it. Go team. Так, ще гелікоптер прилетів. Якої холери ти забувся тут? Так, а може нам не по драбіні паусти, а як ми робили зараз з допомогою гэтай кошки? Так, ну в будь-якому випадку, я думаю, що...
Мы зараз будем отбиваться от этого геликоптера, что я уверен в этом. That's a view. Да, это правда. Добре, что это легкий геликоптер был. Те, блядь, кто? Другого пропустил. Bicho, I can now add vandalism to my list of capital offenses. Полетели. Бежим на нашу машину. Ці далеко гэта паліўная станцыя. Хіба што не. Ну давай уже, голову подними свою. А мы что, ты ще не выбрался за битвы? Lost them. Ну нарешті. Нюанси гульньові вилазять. Mira, it's starting. And now for a special announcement. Hello, my beautiful foreign friends. Any questions before we begin? Марія Маркеса. Are you concerned that... How do you respond to rumors that Diego Castillo is your son? I don't. Diego Castillo is the first son of Yara and an example to all true Yarans. Now, it is my pleasure to unveil the construction of the Anton Castillo True Yaran Cultural Center. Immediatamente. See? This is the kind of cultural pollution we are fighting against. We just need to borrow your phones and your cameras. Щось мені гэта нагадує, не? Saw that shit. Oh my god, Danny, we have so much to do. I'm blowing my own fucking mind. Не, ну вядома, калі так па розуму ўжо гэта браць, то такога б не адбылося, правда ж? І наш пераправерылі б, што я там рабіў на гарышчы. На гэтым кране. Што за фоткі? А, гэта ўсё Лоренцо. ¿Qué? You're on the air? No, but we are so close I can taste it. Come to my ranch. Why? Because I'm there. Isn't that reason enough? Я балю тут ездить. Так, давай, вяртаемся на базку, я так разумею, не? Не, на ранчо нейкая пакліка нас чакай. О, божухна, ажно сюды. Ну давай, поехали. Что мы можем по дорозе зрабіць добрага? Гэта мы вось тут проедем. О, вось это шикарно. У нас две цели побач. Давай, першая.
Гэта была, калі што, кепская сабака. Не падумайце, яна была, як тут звычайна адзначаецца, чырвоная. Так, мы 800 метров сейчас, слухайте, довольно далеко. Что? Ебал. Говняк. Та уже з'їжджаю, уже все тут. Так, это наши там стоять, правда? Так. Супраць каго ён ваяваў? Мабыць, драпежнікі нейкія былі. Стоп. А чаму зараз клічнік з'явіўся? Ну давай. Tell me what you know. The military turned the old Dulce sugar mill into a Viviro plant. See if you can throw a wrench in the works. I appreciate it. Military target, добре. Такое мне подобається. 300 метров засталось, так что хутенько уже поедем бомбардовать эту коробку супрацьпаветраную. Так, один? Та быць таго не можа. Няўжо один? Ну, няхай. Better watch my step. Так, а дзе гэта, чакай, а во. Так, і... Ось так. Готовая. Давай наступная кропка вось гэтая. Ціртхі, вітанышкі. Рада бачыць, давно не бачыліся, дарэчы, у мяне на струмыне, як усё у чаціках іншых. Як твоя справа, што цікавага адбываецца? О, боже. Нозная поскуди. Так, добре, 200, 140. Конвой. Ось тут перед знаком зараз спинимося. Так, тут нікого нема, показує мені типу. Видиш там?
Ай, ты псина. Ой. Такая просто задача. И так усрать ее. Ты куда полез? Где які? Там щось. Так, где это портрет? Воу. Ось там портрет стоит. Вахучи. Так, павінна была легче спаць раней, каб выспацца да оперы. Пачытала кнігу пра атруты да 8 раніцы. Нішто сябе ў цябе інтарэсы якія пра атруту. Навошта табе гэтыя веды? Можна пацікавіцца. Ты ж... ці ты замужам? Калі так, я б на месцы твайго мужа ўжо абхвалявацца пачаў. Там геликоптер летает. Hola. I heard the crazy fucker who owned the Grand Finca Power Station finally died. Check it out. Maybe he left something behind we can use. Вы гэтае бачылі зараз? Вы гэтае бачылі? Маланка збіла геликоптер. Маланка геликоптер збіла. Я такой першы раз тут бачу. Чмыреть. Так, мы тут не лутались еще. Так, ключики. Набойчики. Так, не замужем, навошта мне спина грыза. Звычайно кажуть, я себе кормлю з нейкімі там складанасцямі, яшчэ кагосьці ўтрымліваць. Такое. Так, што равеш? Собаки. Понаехали. Так, наступны прыпынак у нас місія, правда? Тут таксама, слухайце, гэтае вызваліць далёка. Ой, далёка ехаць не. То іншым разам як-небудзь. Ну, что ты под колы лезешь, ну? Так, ну гэта падвойная нейкая абарона. Ты з'ехаў, не з'ехаў, што ты робіш тут увогуле? Gracias. Pensé que hasta aquí había llegado. You got it. Так, offensive, боже, old school, вітанки. Не хочется, каб гэта на мяне адрэагаваў, але ж гэта не дасць мне пакою. Yo soy el compromiso y la divisa no diviso. Soy el que está sacando el underground de abajo el piso. Digo lo que me da la gana sin pedir permiso. Yo soy de corazón valiente al igual que mellizo. El único que saca la cara por mi país. Me siento el elegido como Neo en la matriz. Creo que si sigo así tan enfocado me van a tener que dar
ganar un Grammy y traérmelo de Mariana. Yo he vuelto todo loco, no tengo comparación. Bicho, are you here? Yo simplemente considero que primero que el dinero hay que tener es mero. Soy sincero con tu condición de como de la fichero. Si pistola no te llame pistolero porque cero te pone más pero que después de esto se meta cantinero. Cante como manzanero porque le mintieron. Bicho! Что, где ты там? У якой срацы сидел? Тиртхину, та там рыбчанскі, на гішпанскай шпарыць. Не, увогуле тут саундтрекі вельмі добрыя, а літаральна там 1 ці 2 трекі, якія мне не заходзяць, і так добра ўсё. Давай, наступная задача. Boost my signal. Marquesa locked down the internet, so we're taking over the radio to give Libertad a voice. But Yara's old-ass network is cock-blocking me. It's from like 1993. The red antenna tower things around here shoot out the signals, but most of them are broken or point the wrong way. I tagged all the broken shit. Fix and rotate them. Por favor? Por favor. We're gonna... Did I ever tell you... Пытанняў няма, зразумела, што рабіць. Ой, добра было б, дарэчы, ўсё гэта рабіць, толькі не на машыне, а лётаць. Это было б вельмі якасна. Так, слухайце, можа перасесці? Бо мне падаецца, яны ўсе знаходзяцца ў... О, не, ўсё ж такі. Сесці на брыку было б добра, але... Гэта вось абавязкова трэба будзе зайсці, адзначыцца. Вось гэты вызваліць бы. Давай, гэта будзе першае. І мы паедзем на вось гэтай малой. Таму што калі будзе там нейкая гэтая... Бляха-муха. Та супакойся, ты дурная. Нейкая сцежка, а не дарога, то будзе складана на вялікай машыне гэта зрабіць. Cuando comparo tu comercial contra mi underground es comparar a Newton con un síndrome de Down. Mi arte tiene valor pero no tiene precio. Es el escándalo del hombre que vive en silencio. Para mí es tan fácil redactar este hip hop como para una actriz porno gritar alto. Oh my God. Tú no te vendes pero quieres que te compren. Tu nombre no suena pero quieres que te nombren. Falto a todos los Mickey que intenten meterme pie. Los voy a dejar como un graffiti. Зачепиться не мать за что. Lo que tengan que joderse, esto sí son pa' pensar y no pa' moverse. Yo soy de otro planeta, mírame la pinta, que tú eres mejor que yo. ¡Ey, esa vinga! Repítelo de nuevo. ¡Ey, esa vinga! Nada de lo que hagan me va a hacer que yo... Someone's out there. Nothing. Huh? I'm good. Okay, bicho. What did you take for me? О, тут дзірка ёсць, выдатна. Ay, pinga. Those soldados are in my way. Як я цябе не ўбачыў адразу. Як все ж таки складана зноў скопу трапляць. А, ўсё, гэта быў апошні. Antenna's powered up. More to go. Чакай, а скрынькі аж на 2 тут. Куды ты сабраўся, Дані? Зараз спокойно собі полутаємося.
Так, холера ясная. Бачу, что там наверсе можно зачепиться. Тут мы одну эту скрыню знайшли. Дрот подобрали. Тут что? Все-таки нет, она внутри. А, не, ось. Ні, слухайте, ще одна недзе. Ще вишей. Ось вона, то, що треба було. Так, сідаємо. Давай наступне. Тише, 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 тише. Спокойно едем, як належить. Talk about is over. Okay, Bicho, what did you mark? Тут 3 скрині так само. Bicho, I'm at the apartments. Oh, that place is resolver to the max. They steal from the grid to live. But one of their control panels is fried. It's cutting off power to one of my antennas. Get on that roof and find it, por favor. Follow my blue graffiti to the control room up there. It's locked. But that never stopped you before, right? Never, Bicho. Fuck yeah! Radio Libertad is gonna light up Yara with truth. То ми пробили 2 голови одночасово. Ну, здарається вже не перший раз такое. Куди тут далі? Так, бачу ліану эту. Вона ще й зачинена? Ага, а замок висить з того боку. Починається. Обойди. Збій. Отчини, уже потім тільки натискай. No power. Should check the wiring up there. Так, що ми тут маємо? І тут зачинене. Ага, знову те саме. There's a brick. Так, во. Щось тімається. Esperanza. Get ready for Radio Libertad. One more tower, and Radio Libertad is born. Так, щось там лежить. Чекай, чекай, чекай. Так. Сюди ходи. Ох ты, курва, не хочешь общаться.
Ты срака ленивая. Так, а як пролететь-то? Ось так. Выдатно. Поехали далей. Так, ще тут показує щось лежить. Ось у гэтым будинку. Ось там наверсі. Так, так, так. Ну давай, давай, давай. You think this is all normal? Slave camp, people disappearing, military everywhere. That's just the way it has to be. That's why I voted for. Так, і давай сюди спочатку. Так, я вибачаюся. Тут знову нейка реліквія є у нас на шляху. Вітанки. Так, аво. Маквейна Кайсино какое-то некое было. Цікаво, на гэтую песню правы маюцца аўтарскія. Бо яна якого года, до речі, я вже не пам'ятаю. Living Давида Лёка. Так, ну тут прийдеться вже пешу. Так. О, тут видатно буде зараз, глядіться, який огляд. Тиц. Усіх просто бачили. Во. Значить, соберем. Наробил справ. Да ты заебал, что это за стрельба у меня такая, ну. Я на шалом не пробила, бляха. Цікаво, хлопці, правда? Виходять, назирають. І що, я не там бачать? І не каже Дані. Просто до усього серця. Так, ось тут що у нас зброя є. Видатно. Все, там я бачу некий кличник, але мені не цікавить поки що. Чекай, що у нас тут? Все. Так, далее. Далее у нас сюжетная гэтая
Вежа, радыёвежа. Бо гэта рэч мы вызвалім потым, як абаску. Вось радыёвежа, яна недзе тут па гэтых сцежках знаходзіцца. Original al 100%, un peligroso movimiento. Esta fusión es un grito de aliento. Namo, no siento, mejor con 800. Vamos, forjemos cimientos. No olvides tus sentimientos. De dónde vienes, cuál es tu historia. Vamos a arrasar con toda la escoria. Saca la cara por tu pueblo. Dale a tus hijos y hermanos ejemplos. Rompe la barrera que tienes enfrente. Cumple la meta que tienes en mente. Mi estilo está al dente. Efectivamente consciente de un cambio inminente. Stop. Mi gente, we're all the same, ¿entiendes? ¿Comprendes? Компренде, що тут у нас? Цікаво, сцяг вісіць варожы, а мясцовасць не адзначаная чырвоным. Карпа можна палавіць. Не, ну карпа мало... Блядь, едь. Пужаеш мяне. А, чакай, па факце. Тут же зачынена, не? Ну, амаль што. Sí, I'm near the tower by Café Taza. ¿Por qué? You sound stressed. My buddy knows this guy who sells calling cards on the corner. And he said Marquesa cut off this other dude's balls for doing a mural without Ministry of Culture approval. Getting cold feet? No, Marquesa can fuck off. But if she comes for me, Danny, protect my balls, okay? Okay. Bichos graffiti. Так. Гэта іншая скрыня, гэта не тое, што мне трэба. Дзе там зачапіцца, во? Тут не маяк. Придется сюда подниматься. Давай, давай, давай. Эй. Ты глядишь, ще треба тут хистаться. Воу-воу-воу-воу, тиши. Control should be at the top of the tower. Нотатка. Нотатка была... Ты что, бляха? The pinga! Hit these bastards. Cojones! I hate hawks. Ты что себе? Просто, бляха, всю потылицу разодрали. Так, и что тут? А, тут так. Давай, давай, давай. Далі куди? Ще куди? По ліанах. Да, а, ось, ну справді, їх тут гніздо. That will boost the signal. Слухайте, а... Picho! Go time for Radio Libertad. Danny, try to broadcast. Marquesa's jamming my signals. Overriding me with Dickhead Anton. Fucking 2G connection. Fry your jammers at Taino Peak Station. Fuck up the big dishes blocking signals. Fire amplifiers on the tower and play a searchlight so damn fucking like crazy. Danny? Danny? You there? Can you hear me? Picho! Hello? Pinga. Пінга, не кажи. Так, недзе тут скрыня яшчэ са зброёю ляжыцца, я яе не бачу. Ну, гэтую там мы сабралі, правда? Гэта было важнейшае. Так што мяркую, што можна вось так зрабіць. Давай спяшаемся да гэтага.
Ну что, будем пробиваться. Be careful. Bingo, that voice. Jammer's got a... Хрюка. Як свинянейка. І подохла. Watch yourself, Danny. Это так. Да. Ой, чекай, зліва? Шизанути. Я тобі зараз дам. Ну иди ты. Дробная поспать. Так. Ну что, готово? Не готово. Ой, ёпта. Так, що треба зробити? Наверх. Так, тут ще у нас двоє. Gotta get up the tower. Я вже тут нічого не маю. Потім, як закончимо місію, треба позбирати, до речі, усі ці скрині, які лежать на локації. Ох, тут холерна кількість. Тишей. Так, добре, мінус одна, а друга йде. Йде в будинку, внизу. Так, як на тебе залезть? Gotta flip the switch on the amplifier. Оу, шиковно. Що нам досталося? Комп'єфтер некий. Я таких не ведаю. ВРВ ведав би, мабуть, що гэта за говно. Берп. Усё? Ой, який краєвид. Is this thing on? Is this on? Oh, it's green! Hola, Yara! Welcome to Radio Libertad, a new station that is spreading Libertad's revolution from our hearts to your ears. Мені подається, треба отсюда тікати було інакше. Нам зараз би підпалило сраку. А то яно подобное, я на маланку эту одводную. Люблю глядеть на выбухи, йо, так само. Гэта лепшае, што ёсць у Helldivers. Так, що ночувати. It's old school, but it's gold, bicho. Daniel's gonna love it. Paulo's gonna lose his shit. Did you tell Clara yet? No, because I'm talking to you. Enjoy the moment, bicho. I have the power! Maria, I'm gonna
Бачите, під землею щось є. Fuck yeah, bicho. Viva libertad. На армаз качає. Что там такое? Кому не имеется? А, ну тут просто сходы. А нейкие подземные узровни, ці щось такое нема. Ось літерально недзе побач. Як ось одна ёсць. Осталась толькі вось гэтая скрыня. А дзе яна невядома. Хаве, бляха. Ну, ось кропачка. Мабуть, гэта скрыня. Хто його ведає? Так, добре, мінус одна скриня, як-небудзь перажывем. Давай поглядзім, што ў нас на мапе ёсць даступнае. Тут гэта тое, што мы высветлілі новае, так. Так, я штосьці не бачу, слухайце, а дзе яшчэ сюжэтнае? То ж не можа быць, што тыпу яно ўсё. Во, нам тыпу сюды. Ну, гэта выдатна, што нам трэба сюды. Значыцца, мы праходзім праз гэтую базу. Значыцца, мы захопліваем базу і ідзем па сюжэце далей. Так, каб захапіць базу, там прыйдзецца добра так пакруціцца, паваяваць. That looks bad. Those guerrillas could use some more firepower. Ну, калі мы ўжо побач, то давай. Так, што тут у нас? Где ты? Кто ты? Бляха, грузовик. Ну что, Гирия, вы будете меня прикрывать и будете глядеть, как я тут один воюю? И все? Тут больше нічого такого корисного нема, так? Танк стоїть, до речі. Можна баску і на танку поїхати захопити. Гэта мне ідея подобається. Чому б і так? Давай, залазь. Поедем захоплювати базу на танку.
До речі, у гэтым зялёным танку няма музыкі. Вось што цікава. Халера, тут, мабыць, кагось трэба вызваліць, не? Давай, Дані, добра. Вызвалім ужо чалавека. Тым больш дзяўчына. Вядома, што трэба было дапамагчы. Так, а вось гэтыя плакаты, яны разбураюцца ці не? This I like. Разбураюцца. Танк без радыё Ліберта, як конь без падкоў. Ёсць такое, так. На жаль, у зялёным няма радыёстанцыі. Каб быў наш ружовы, то тады вядома, што... Clara, it's my lucky day. I just found Maria's TV studio. Good. They grabbed one of our guerrillas. We think they're holding them inside. Free them. And Dani, a lot of Castillo's propaganda comes out of there. So do some damage. Got it. Thanks, Clara. Так, ну що ми тут? Десь треба виходити. Ці я його не бачу. Яка кіностудія, ти що гэта? Está bien. ¿Qué coño? Где ты ровешь там? Tank! Shit! Enemy is Guerrilla, there's soldados on the road heading to your position. Так, ну что? Sniper, watch out! Oh, shit! Ah! Где этот снайпер был? Воу-воу-воу-воу-воу. Дани. Блядь, Дани, ёбаный рот. За что ты зачепился? Где там что было? Бляха. ВРВ, як справи? Добра справа. Нормальово. Визволяємо баску тут неподалеку. Я сподіваюся, ми одразимося каля її. Так, добре. Better take out that camera. А у тебе як? Ти там працюєш вовсю? Та заебала. Что за зброя такая? Okay. Careful, Danny.
Все равно хтось включив. Так, той, што там нейкі трак, гэта на сяру насамрэч. Дзе? Ну, штосьці чырвонае. Во. У мінулы раз ён напаскодзіў мне менавіта. I'm seeing troops on roads. They're almost at your position. Недзе наверсе, не? Валера, хтосьці што жывы тут яшчэ бадзяецца. Давай, малая, дапамагаю. Цікаво, што чырвоная кропачка бачная, а нікога няма. Нічога. Ну, гелікоптер, вядома, тут ужо. Або. Ще хтосьці? Так, во, гелікоптер. Ён дробны? Так, ён дробны. Ёсць траплянне. Та дзе ты, сабака, бадзяешся, гэй? Ён нібы пад тэкстуры праваліўся, гэты чал. Vamos, localicénlos. Што за ліст? Скринплей нейкі, добра. Вон. Ось бачите, ось тут ось не, штосьці чырвонае. Курва, заебал. Працуеш? Ну, у сэнсе так, працую. Адзінае, што вось у мяне быў апдейт, я сёння раніцаю, калі цябе яшчэ не было казаў, то гэта мае ўсе заказчыкі, замоўцы, яны сыходзяць на канікулы, на 2 тыдні, і карацей, все шыкоўна, мне таксама атрымліваецца, будуць канікулы. Так, што мы тут маем? Ага, гэта аўтамабільная пляцоўка. Больш нічога? Guerrillero! The Special Forces spaces where they train the best of Castillo's soldiers. Taking that out for Libertad would be a devastating blow to the regime. Thanks a million.
Пытанняў няма. Таму ўсё такое. Туніядзец, значыцца, не, чаму? Усё абсалютна будзе. Фактычна я ж буду працаваць, толькі што замоўцаў не будзе. Буду лэнды біць. Так, што ў нас тут, дарэчы? О, давай. Прадаем усё мяса, рыбу ўсю. Бачыце, колькі налавілі? Так, што мы набудзем? О, у нас толькі на адзін хопіць. Ну, хай на адзін. Так, а тут у нас што ёсць? Хацеў бы, дарэчы, штосьці 4-го ўзроўня на 4 зорачкі. Але каб са здароўем было звязанае, бо гэта вось тое, што я нашу з сабой, гэта 2 ў мяне. Вось, і мне падабаецца, што там 2 хілкі. Вось, іх было б выдатна, а тут штосьці 4 няма. Сумненька. Значыцца, не будзем чапаць. Вось гэта можна набыць, дарэчы. СКС нейкія. Это ўжо потым набудзем. 1500, то бок зараз хопіць на 3. Ну то давай. А, ўсё, на гэта не хопіць, бо я на 2600. Дай халерам па вас. Недзе тут яшчэ нейкая скрыня ёсць? Не, нема. Мабыць, наверсе ляжыць. Ну, нема. На другім паверсе ёсць уваход. Ага, тут нема уваходу. Чакай. А як так? А дзе уваход? О, прышпіл. Так, гэта варшат. Не трэба. Ключики. Вось гэта добра. Ключики нам заўсёды патрэбныя. Вось яна. Усё шыкоўна. Я супакоіўся. Так, яшчэ клічнік з'явіўся. Давай. Хто там што хоча ад мяне? Ну? Так, у Цвірткі в гэтым танку ездзілі сумныя людзі без слаўнага лацінаамерыканскага вайбу. Гэты, карацей, зялёны танк, гэта ён належыць варагам, то бок. Тыя, якія на белых звычайна перамяшчаюцца. Штосьці тут у нас таксама каштоўнае ёсць, аж ну 2 скрыні. Што тут? Так, Seashell, кажем. Script Surveillance Notes. Давай, і тут штосьці. Штосьці ёсць. Вось просто так у полі, такая каштоўнасць. Та ты шо? Нагавіцы. Риотер нагавіцы, але другі ўзровень такой себе. Так, што мы маем? Давай. Ось так, як орол. Бачу, што гэта можна будзе знесці. Так, глядзім, дзе нам далёка сесці на місію асноўную. Сюды, так. Трэба да дарогі. Хутчэй, і там ужо выклікаць сабе машыну. Need a ride. А гэта хто? Не
хочу страляць, бо гэта прыцягне ўвагу таго, кого не трэба. Просто паехалі. Talia, I'm at the zoo. Good. I'm up on the batidor, that big spinning wire. Okay, I'll find you. Так, радыё наладзілі, значыць, зараз будзем музыку пісаць, я так разумею. Гэта місія чымсьці, ведаеце, нагадвае, у Сан-Андрэас было такі цэлы шэраг задач па тым, як пісалі трэк для аднаго рэпера. Да ўсё, я на месцы. Castillo's repeating history. Боже, якая ты страшная. Yara was built by slaves, and now so is Viviro. Глядзіце, у нас, як узнагарода, будзе конь у афарбаванні зебра. People from our show. We did one in Esperanza. Caused a riot. Castillo's minister of bullshit propaganda, Maria Marquesa, blacklisted us. Locked me up in her academy and tried to fry my brain. But I was lucky. Paulo busted me out. Told me to move on, but I can't. Not with people locked up down there. In cages. Sleeping in their own shit like I was. I don't got skills to break people out. You do. Save them. I'll stay here. Be your lookout. Need to move fast, or people are going to die. Так, усіх. Ачі. Давай мы адсюль паглядзім, хто дзе. Так, ну гэтага можна забіць. Я спадзяюся, што я не паспею. Закладніка. Камера, так. Каб не чапаў мне хлопца. Та ёб твою мать. Все як звычайна, ну, пагналі тады. Пачынаем з нейкага боку. Talia, you okay? No, I'm watching people get slaughtered like animals. Danny, go! Get them out! The pinga. Давай. Хутчэй сюды. Danny, get out! Cojones. Куды мне трэба было хаця б бегчы? Недзе ў цэнтры, вось куды я дабег у гэты момант. Так. Got to be careful here. Time to free these people. Such nice things. So, what do you want? Okay. Shoes and a watch. Ён адзін тут? Buenas noches. Так, а там яго камера запаліла, што ён памёр вось гэтага, таму і сігналізацыя падрубілася.
Так, зрозуміло. Во-во-во, давай сюди. Я вельмі спадзяюся на тое, што камера-то... No backup now. Так. І гэтыя ўдваіх яны стаяць там, так? Паскуды. Трэба ось справа ўзяцца. То есть вось тут ужо ў гэтай зоне знаходзіцца. Sniper. Не-не-не-не-не-не-не-не, не хутчэй, бля. Пиздец нейкі. Нарэшце. Так, а штосьці мне гэтая праца пачына Вось яно што. Так, а ты працуеш 2 месяцы, правда? Іх тут да халеры, слухайце. І гэтыя ўдваіх там стаяць усё. Так. Так. Пытанне, якое мяне цікавіць, ці... Так, яны ўдваіх тут. Каб яны сталі адзін за адным, то можна было б пастрэліць аднаму галаву і другому галаву. Вось яшчэ. Так, і офіцер у шаломе. Всем вызваліць трэба. Цікава, калі я адсюль? Так. А гэты свой? А чаму я... А, ну тыпу яму скармлівалі гэтых вязняў. Ось сабакі. Ляжаць. Ну што, чалавеча, тут больш-менш вольна, там толькі 3 засталося. Давай. Ляці адсюль. Так, я б насамрэч... Дзе яшчэ вязні? Лётае ён, разумееш? Над базою.
Добре, полетів. Так. Ну, калі двоих яшчэ завалю, а вось афіцера-то не завалю. Раз тое, што ў яго шалом. I do. I didn't do anything. Так. I don't wanna die. Hey, run. Get moving. Go while you can. Or they will be Don't let them torture anyone else here. Free them. Давай, нам ще трох треба знести. А вже потім можна розпалювати ворожнечу. Geese, gotta make sure everyone's out first. Добре. Это довольно далеко. Buenas noches. Ах ты, курва. Get out of here! Что, ты будешь стрелять по мне? Ты ж меня не бачу покуль что. Так, я бачу краты нейкія. Гэта мі. З гэтым будзе цяжка. Ось там ще один в'язень знаходиться. Ну що, у такім випадку ёсць гэты кулямёт. О. Хто? Та дзе ж ён? Там галавешка, мабыць, адна тырчыць столькі. Добрый стрел.
О, мені кажи. Так. Добре. Так, што засталося? Знайсці гэтых трох, правда? Ляжыць. Так, там ще хтось червоний один бадяється. Тут усі померли. There is no way. Please, help me. А що є не зв'язане тут? Thank you. They were going to send us to the outcast camp. Go while you can. Усё? To the dogs. Gracias, gracias. Dahlia, the people are safe. Good, but it's not enough. Yara needs to see what Castillo is doing. See why we can't sit silent. Security cameras all over this place. Some footage could change a lot of minds. Fuck yes, Danny. Broadcasting footage. Rachel will know how to get that to as many people as we can. Це леопард, там, до речі, бігає червоний. Так, так, так. О, що тут? Жудастики які. The footage must be in here. Okay, the footage. Так, ну воно мусить само відбитися, правда? Ось, я зрозумів. Тут ще одна бойка буде. Аж мрить. Як вона свою голову прибирала, га? Ой. Капец. На бягу. Чому б ні? Давай, виходь. Так, ще один гелікоптер. Come on. Ти гляді, забіг. Так, ось. Застався тільки гелікоптер. Угу. Так, как тебе? Все.
Нарешті. Done. Talia, it's clear down here and I got the footage. Now I see why Clara likes you. Maria's not gonna be able to cover this shit up. Don't worry, we'll give Libertad some credit. Just do your thing, Talia. Okay, meet me at that shitty Anton statue by the front gates. This is worth it. You'll see. Trust, Danny. Trust. И что это? О, это певень. $158 метров. Ну, пошли. Talia, where the fuck are you? Look, it's Anton fucking February. Коня притягнуло. But it'll make me famous. Take a pic. Take the fucking picture. But still. Воу. Ты что? Dare you. I'm good with animals. Жесть. Так, а вось гэтае можна знесці, у мяне ёсць шашкі. Я б яму вось сюды пад бот падклаў бы. Не, нічога такого. Так, новыя фоткі, гэта ўсё наконт старай задачкі. Зразумела. Во, ходим, тут з'явілася у нас уже сюжетная. Так, інтэрнет у Беларусі, канешне, вышка. У Рудзі аплод упаў да 0,3. А чмурэнна. 0,3 мегабіт, 300 кілабіт. Усё гэта сумна, усё гэта вельмі сумна. Давай. Fucking Palo says finding a way off Yara is priority number one. He wants to run while we got real problems. I heard our friend Matthias is locked up in Marquesas. Я пам'ятаю, як мої заўсёди. He's a doctor, but they took his fucking license for helping us out. Лаєр як у брейкпойнті. To help anyone who's not a true Yaran. Не зовсім. And now they're going to fry his brain till he's dry. Ось, я пам'ятаю, як мої, хто їздить у Білорусі, не завсёди скаржаться, що коли... Risk saving Matthias until the heat dies down, but you're up for it, right? Вибачаюся. Бо мобільний інтернет значно повольніший за польський. Давай. Matthias is a fucking saint. Don't let Marquesa break him. Ух ти, аж на 2 кілометри, так. І у нас тут ёсць толькі... Каб цябе ліха, толькі машина. Толькі машина, ці... Чакай. Так, ці мы можам кудысьці бліжэй да цябе перанесціся. Вось тут можам. Сюды спусціцца і вызваліць вось гэтую кропку. Так, і зробім. Не трэба нам ваших гэтых інтэрнетаў, пашлі не ў шмоне інтэрнет. Я не згодны, ціртхі. Не. Так, нам трэба вось выскачыць неяк сюды. У які гэта бок? Во, вось той бок. Хтосьці паведаміць хоча? What do you know? The Spanish fort is choking our progress around Segunda. And they're holding our people captive. See what you can do. Gracias. Gonna grab right. Так, ось він там.
fuck with the city, it's just how I like it. Gracias. Бі-бі-бі-бі-бі. Давай нам сюди. Гэта сумна, калі абмяжоўваюць інтэрнэт, гэта пастаянна эксперыментуюць, як гэта зрабіць, што гэта зрабіць, ці то яны рыхтуюцца да чагосьці зноў, ці то што, незразумела. Так, это у нас просто point, то бок нам трэба будзе вось гэты плакат збіць. Ну і астатніх заваліць усіх. Should disable the alarm. Гэтыя смярдзючыя набоі. Так, вызвалілі. Зараз палутаемся і паедзем далей. Што ніякіх ключоў, картачак, нічога, так? Over here, my friend. Tell me what you know. You ever been to the Calavera Cave? Not just a tourist trap. Word is there's some real pirate treasure in there. Добра. Скарби, чарговы авось, ключы. Так, усё. Дзе наша машына? Што зноўку? Ты не ўсё мне распавёў адразу, You ever што? been to the Calavera Cave? Not just a tourist trap. Не даразмаўляў Real са pirate мною. treasure in there. Appreciate it. Добра, так. Мапа, давай сюди. Talia, I'm at the academy. Looks like the inmates took over. Fuck yes. Should make this easy. No, listen to me. The army is here. There's going to be a fight. Then get in there and get Matthias out before the army storms the place. That's what guerrillas are about and shit. Стоїть, позирає, як його не хвалять. Так, хтось там щимається. Чотири скрині тут на гэтай локації малой. Fuck you, Castillo. Так.
Get past the siege and reach Matthias. Окей. Значить, це ніякого хлопця нам треба знести. Are you Matthias? You don't look like a doctor. Alonso. What, these scrubs don't scream physician to you? Talia sent me to break you out. Fantastic. One problem? If I let go of this artery, he dies. I need a trauma kit. Guards keep the supplies locked in the меня два pharmacy in есть. the other building. I'll go get it. Rapido, por favor! У мене ж 2 аптеки з собою. Говорю. 240. Та ти що? Пьяный крышать паровоз? Це що? А що це за скриня така з гарматою? Цікаво. Треба завести персонального нюхача. А, вот что это, шиковно. Ух, транссубстантіатор, божухна. Ось гэта назва. Так, нюхача оценивает ступень надушенности парфюма меня с отбитым нюхом. Ты мою жонку мне нагадываешь, да, так само. Ці то яна хварэла не так давно гэтымі, бляха, ковидами, ці штось такое, далі. І... Бля! Але апошнім часам яна таксама кепска адчувае гэтыя водары усялякія. Не пыхці ў мой бок. Собака. Ну, так, medical kit. Hey, Matthias, I got your kit. Get back, fast. Soldados are at our door. Да-да-да, вертаюсь. Ой. Придурок. Другий раз на те місце. Я ж перескокував раз її. Ай, божих, на Максим. I'm on my way. Бежим. Так, зразумела. Трэба лезці зноўку на гэтую драбіну, не драбіну, што там было, я ўжо не памятаю. Во, вось гэта. Так, давай без бахаў, Дані. Курва, паркурщик. Мясцовы. Так, мы ў касцёле граем у патаемнага Санту, але, відаць, тайна будзе выключана ў гатунку гарбаты ды крату. Сумно. Это все сумно. Что за гарбата и что за свечка? Як яны там опанулись? Хто мне патлумачыць? Que salga la cara por mi país. Me siento el elegido como Neo en la matriz. Creo que si sigo así tan enfocado, me van a tener que dar un Grammy y traerme hasta Mariana. Cuando vuelto todo loco, no tengo comparación. Haciendo revolución dentro de la revolución. Pueden llevarse el micro y formatearme la lactó, pero nunca decomisarme el don que Dios me regaló. Soy un victorioso, soy en el libro. Yo soy como Big cuando no invento Windows. То есть США лупить отсюда? Як воно гэта робить цікаво, га?
А мы, до рэчы, у гэтым годзе удзельнічалі у 2 мікалайках. Ну, гэта тыпу Санта патаемны. Геймпал. Вось. І такі, слухай... Ой, дзякуй за рейд. Дзякуй, Ангарады, за рейд. Мы яшчэ будзем гуляць доўга. Гэта незвычайна ў нас, але сёння на гадзіну дольш можам спакойна сабе сядзець, пулькацца. Як прайшоў ваш стрым, што цікавага пабачылі, што зрабілі? Cuando comparo tu comercial contra underground, que comparar a Newton con un síndrome de Down. Tiene valor, pero no tiene peso. Hombre que vive en silencio. Para mí es tan fácil de adaptar este hip hop como para una actriz porno gritar alto. No te vende, pero quiere que te compren. Tu nombre no suena, pero quieres que te nombren. Falto a todos los Mickey que intenten meterme pie, los voy a dejar comer. ¡They blew up the front barricade! Што яны заблокавалі, ён там кажа, адыдзі ў бок. І хто тут що у нас? Усё, я спадаюся. То я ўжо замучыўся крыху. Так. Давай сюды на дах. Вітанашкі, парбай, вітанашкі усім, хто зарэдзіў, хто падтрымаў. Хто не падпісаны, хутка падпісаліся. Гэта ты адкуль узяўся тут. Так. Не дабівай. Штосьці апошнім часам не тое з гэтаю приколкою. Не. Ведай наших. Matías, I took care of those soldados. And I took care of my patient. Come see me. Так, усё. Вылікаваў. Danny from Libertad. Done this before, no painkillers. Give me a hand. Only true Yarans get proper medical care. The rest get me. When I did Paolo's top surgery, there was no anesthetic. Black market hookup fell through. Even then, Paolo didn't blink. Shit. Welcome to Castillo's paradise. Tell those lovebirds I'll help after I scrape up some antibiotics for a friend. You will live. Thanks to you. І ўсё? Капец, мы павалілі тут, падаецца, роту нейкую, а можа і больш, я не ведаю, колькі гэта рота. Да халеру, караці. Выратавалі толькі аднаго. I got Matías out. Gracias. And Paolo will thank you when he finds out. Danny, you're one of the good ones. Plenty of good ones in Libertad, you know. I think you'd fit right in. Okay, slow down, Danny. If we break more chains, show Marquesa and Castillo that they can't keep us down, maybe I'll consider Libertad. Maybe. Ой, ты, бляха, даў бы я табе па храпе зараз за гэтае майбі. Так, чакай,
недзе тут скрыня ж паказвае. А, знікла ўжо. Усё. Так, хто там, што там? Клічнік ёсць. А як вы так побач ідзіце і не рэагуеце адзін на аднаго? There's this fucking... Йоу, супокойся. There's this fucking Yankee come mierda, calls himself Colton. Somebody needs to slap some sense into that chamaco. And then ship his ass back to America. Thanks a million. Добра, гэта гісторыя. А гэта што такое, дарэчы? Гэта проста нейкая кропка на мапе? А ну чакай, дай паглядзець, калі мы ўжо тут побач з гэтым. Так, хай яны там самі. Бум! Так, я туди йду. Угу. Ходім. И что тут такое, озеро будете, что? А ну во что бабу-то? Все, бежи отсюда. Ты погляди. А? Бассейн у них тут просто под открытым небом. И там кто у нас? Так, там у нас Антон. Тут у нас гэтая баба, супраць якой мы воюем на гэтай частцы выспы. Так, давай глядзець, ці далёка мы ад наступнай задачы. Рыбы. Перамясцімся. Так, колькі у нас яшчэ часу? Ну, па сутнасці, яшчэ хвілінак 40-50 пагуляем. Oh yeah. You here to pick up Paulo's slack? We got a lot to do here. Just one fucking show, Paulo. We focus on the demo. Javier's costing up free speech can get us an American deal. Ooh, an American record deal. A grand fucking celebration. What's going on? We got a show for the first time since we ran from Esperanza, and Paulo wants to kill it. Why? Marquesa will kill us. But I painted the logo everywhere. No, I painted them and stole the fucking scepter and killed that local priest. No bullshit. You're doing the show. What the fuck? What priest? One song. Then we're out. Ah, mi amor, I could fuck your brains out, but we gotta get ready. Back your shit, baby! Малая цудовная. I love that you're just speaking your truth like that. What is it, Bicho? We're gonna need to clear Marques's propaganda house of soldiers if we're gonna set up our gear. And by we, I mean you. Or you with a little bit of me. Both of us. Okay, I get it. Let's go speak some truth. Тысяча 300. Так, где мы там побач можем быть? О! Зараз поглядим, я уже забылся, что там на том месте есть за транспорт. Ух ты. Yeah, you. The Yaran Marine Maintenance is where they trick out the military boats for the blockade. I bet you learned something useful there. I appreciate it. Так. І нам пропонують на такое параце ездить на этом? Не. Что, сдурнете, что? Тем больше, что она только тут пролягает и что-то подобное. Чекайте, это вот так я наведу.
Ну, давай паспрабуем так. Нам сюды. Ага. Ай, крати. Блять, валився в воду. Один. Треба знайти дорогу. Кап тебе лихо. Гэта дзе мы знаходзімся ўвогуле? Што адбываецца? Водасховішча нейкае. Coño. Гэта свой. І гэта свой. Так, граў гульню года? Не. А я ўчора размаўляў на гэты конт з гэтым, чакай, з Лепусам. Гульня года гэта ж Обскур, правда? 33. Вось, я на гэты конт размаўляў, ён казаў, што гэта ж платформер нейкі, правда ж? Ну, у сэнсе не жанр гульні, а ў сэнсе таго, што на адпаведнай... Выбачай, я выпадкова цябе забіў. Вось, то гэтае... На нейкую там прыстаўку ён арыентаваны, ці не? Ці так, наадварот. Экспедыцыя гэта JRPG фактычна. О. На маім канале, мне падаецца, JRPG пабачыць, ну, такое. Я за ўсё жыццё я прайшоў толькі адное JRPG. І тое яна была ад THQ. Так, прибрать. Так, guard first. Когось треба визволити, так міркую, правда? На гэтай пляцоўцы. Ён жа ў Стиме дакладна ёсць. Ты адзін быў толькі? Так. Та иди ты нахер, что ты робишь? Что за закладники? Никто не попереджал про закладников. Где ён быў? Блять, стаіць за гэтым, за раслінаю, не бачна.
better appreciate this. Bicho, I'm at Maria's villa. Are you here? Yeah, soon way. But, are there soldados? Of course. It's Marquesa's fucking house. Right. I'm gonna be a little late. Relájate. There won't be a single soldier when you get. Фацет знаходіцца ў рэжыме Assassin's Creed, ну. Реально, ты ён за гэтай галінкай схаваўся, і ўсё, не бачна яго. Потягнуўся так. Так, слухайце, а мы тут валім, і зноўку зробім тую самую памылку. Яны ж недзе там сігналізацыю падрубілі. Мне ж трэба знайсці. Ну, ужо ўсё. Ужо шукаць не трэба. Блядь, тишине. Падабаецца. Гэта добра, што калі страляеш па таму, хто спрабуе кінуць цябе гранату, ён кідае сабе пад ногі яе. Мне гэта падабаецца. Так, добра, там сходы нейкія. Бачу, што яшчэ ваяроў да халеры. І гелікоптер з'явіўся ў нас тут. Так само скринплей нейкі. Так, чакайце, як жа мне падабаюцца гэта лацінаамерыканскія вайбы. Ёсць такое. Ну, гульня насамрэч вельмі якасная. Вельмі якасная. Хух, дзед, я трымаюся, каб не даць ёбу. Ты распавядзі, што ўжо здарылася, ты хоць нейкія дэталі прасунь, каб я разумеў то. Ідзе там за спіну прабег. Ой, ой. Штосьці мы не тое зрабілі. З гелікоптарам мы ўжо як-небудзь. А вось гэтых, бляха, хлопцаў. Так, тут няма, трэба ісці ўніз, мабыць. Ёсць. Так, яшчэ бачу кропачка, мабыць, 1 ці 2 чалавекі засталіся. Пытанне толькі дзе яны. Так, да там запыта ад Нацыянальнага банку прыляцелі і палітыку пішы, клей пішы, санкшн рэсісам пішы. А вось яно што. Карацей, навалілі проста табе працы на сённяшні дзень да халеры. Так, усе яны на тым баку, зноўку ж.
Тут ніхто не выбегае пакуль што. Ну. Нарешті. А, все? А мне падалося, што хтосьці тут є. А, ось, ёсць. Хтосьці там бегае. Ліхтариком свеціць перад сабою. Хе-хе-хе. Ёсць траплянне. Hey, Joe. Safe to come out now. Orale, Danny. Meet me out front by my truck. And, You need help. see, with gear, that shit's heavy. Так, старина, я паспеў павярнуцца. Гэта добра. Ты ўсё зрабіў, што хацеў? Што за відэа ты піліў, дарэчы, ты ж не падзяліўся адразу. Так, это мы знайшлі. Вось пытанне, ці... Там ён кажа, нейкі пакуначак прынесці, так? Danny, ready? I'm ready. I think. Гэта свае? Малы, ты что? Давай. Okay. Maria's got the best gear set up here already. Ля, площадь так нагадує палац з тропіка. Ага. Wait, you think Talia will turn on the antenna, lights, speakers? No way, man. Okay. I'll help. Shit, yeah. I got a roadie. And Radio Libertad's happening. I'll be here, monitoring your progress. Motherfucker. Ушлепан, просто натурально ушлепан. Чому ти, Даня, йому просто по храпі не дасі, а? Okay. Antenna is live. I'm a guerrilla roadie now. Ось цікаво, я ж мацніший, я со зброєю, і все одно все роблю сам. Damn. Marquesa's got a serious light board. Bicho! Gear's Та good ти to go. шо? Пічо, ти де? Та тільки я в магазин збігав, хотів записати пару прикольних гульняв, але не спамповується ще. А, ось воно що. Та бо плани змінилися криху. This always happens. This always happens before a show. Hey. Finally. Verdad sobre todo, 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 verdad sobre todo. Я не что, горба поели, ты что? Давай, малая, жги. Falla, porque en la calle se dice que viene batalla. No tenemos miedo, mi gente no falla. Tú sabes que seguimos dando la talla. Hey, canalla, somos los yaranos, tú sabes que no se desmaya. Pasa la raya y verás un pueblo que arde metiendo la galla. Yo me traya. Quiero que todos salgamos con puños arriba. Quiero que todos apoyen esta iniciativa. Este día llegan respuestas definitivas, progresivas. Sigamos con la fuerza positiva. Es que tenemos las ganas del tamaño de un estadio. Por eso seguimos tomando... ¡Fuck Castillo! ¡Fuck Marquesa! ¡Fuck Paraíso! ¡Rejoder la muerte! We don't stop, you hear me? Шалёная просто. Ёлупы, невероятные просто ёлупы. Дык, чекай. Чекай. Won't let that happen. Air support. Ты, бля, серьезно?
Где они хотя бы? Так. Тут что-то что? Ой. Это я сам увижу по храпе. Так, добро. Так, давай другую. Так, это кулемет. Хтости. Так, что там есть? Сирены. Boom. Так. We murdered it! Best show ever! Wait, Dahlia's at the mic again? ¿Qué? Encore! Danny, those come mierdas got a tank! Ah, shit. Libres los tiranos contra la injusticia. Abajo la dictadura. Так, а можна мені, слухай? Зараз він так, надає мені. Блять, придурок. Чекай. Перевяжися. Капец просто. Подорвали же этот танк? Выдатно. Та ти жартуєш. І зараз що, будемо змагатися своїми силами, чи що? Progresiva, sigamos con la fuerza positiva, es que tenemos las ganas del
estadio. Por eso seguimos tomando la lucha diario para todos. Los escuchas de Guerrilla Radio. Seguimos destruyendo y sacando al adversario. Todo falla, porque en la calle se dice que viene batalla. No tenemos miedo, mi gente no falla. Tú sabes que seguimos dando la talla. Hey, canalla, somos los veranos, tú sabes que se desmaya. Pasa la raya y verás un pueblo que arde metiéndole a galla. Yo metralla contra papá. Баба, кончай уже петь, я стомился. А я ее все пре. Треба хоть с металлобрухту собрать. А то что в этом, а тут... Ну, ще хтось? Hey, Danny! How about we end the show with a bang? Fuck yeah! Like that, señora? Maximus Matanzas is gonna give it to you. No one, not Castillo or Marquesa, is going to silence us. Капцы просто. Вот эта операция. Просто заради песенки и клипа. We fucking go again. Show's over. What are you talking about, Paulo? You made your point to Marquesa. No tenemos miedo, mi gente no falla. So you got her thinking she's hard like Libertad now. Should I run to America like a pussy instead? Fuck, Talia, we can have a life there. Oh yeah, smile at the Yankees while we clean their toilets. Smile while they tell us to go back to where we came from. They don't want us, Paulo. My life is here, fighting with Libertad. Libertad? Та ти що? Ніщо собі змінили, як свій настрой. Gives a shit about you? Me, Danny? Take it easy. Oh, so now you're against Libertad. After all the shit we've been through, the surgeries, your family? My surgeries! My family, not yours. This isn't my war. When this is over, I'm still gonna have to fight to live here. It's like you forget that I'm trans in fucking Yara. So don't talk as if you know what it's like for me. A real man doesn't run. Починається. Сапраўдная жанчына, сапраўдны мужчына. Мусіць рабіць тое, мусіць рабіць гэтае. Don't think so, mi amigo. Miss Tilly, I'm afraid I only have a few minutes. Let's get right to it. You spend a lot of time with your father. He is a great teacher. And your mother? ¿Qué clase de tontería es esta, María? Es el estilo americano. Let's talk Viviro, a cancer treatment that extends the lives of millions around the world, except in the United States. My own father is stage 4. Why do you make Americans wait? It's very American to expect what does not belong to you. You refuse diplomatic overtures, even promises to lift the blockade. I am sorry about your father, but Americans will wait, just like everyone else. Yesterday, your network, Yaravision, was hijacked by rebels. They called for the liberation of so-called outcasts from Viviro labor camps. Is Viviro produced with slave labor? Truth or lies? The truth, of course. Yara did not write the playbook. Slavery was your first corporation, 1800 to 1860. Cotton was Починається. А ви поглядите на себе, а ось у вас. 4 million Americans worth $3.5 billion. The number one asset in your economy was people who look like me. What is that called? A history lesson? A head start. Replaced by $1 billion prison industry that pays its inmates pennies. America is not alone. Correct. Children sew our clothes. Sweatshops build our phones. And Viviro saves millions of lives. Do you think that those lives care where it comes from? Santos Espinosa executed your father in the 1967 Communist Revolution. You were imprisoned at the age of 13, the same age as Diego. You were self-educated? My mother was a wonderful teacher. I understand you were forced to endure 15 years of hard labor. Pruning tobacco. I hear you still have the blade. When Yara becomes paradise, when I give my Viviro to America,
My methods, your questions. No one will care. We're done here? For their father. Смутна. Усё гэта смутна. Clara, I saw the broadcast. It went dark. What happened? Are you okay? we are alive. Bien. Everyone's talking about Maximas Matanzas, which means they're talking about Libertad. No one can ignore you now, even if they wanted to. I just want Yara to hear the truth. So what's your next move? Talk to Talia, see if I can smooth out some creative differences. Wish me luck. Так, капошні. Назбіралі, видатно. Ну што, ще паўгадзінкі максимум, нават трохі менш. Што мы паспеем зрабіць за гэты час? Ще одну місію, мабыць, правда ж? Oye, we got to light Maria's face. Paolo's gone, but I still gotta scream. You and I, we're gonna take the war straight to Maria Marquesa. I've been waiting to do this a long time. First, her Ministry of Culture blacklisted us. Then they kidnapped me, tried to brainwash me, silence me. Well, we're going to censor la fucking censora, Danny. Her propaganda, billboards, advertising. Гэта іхныя заводы, гэта іхныя Far Cry. Чаму? By the time we're through, Marquesa won't even have any ass-lift money left. Her fucking propaganda machine Вітанки, took our мільмети, Ігоре. voice, so we got only one option left. Our bullets. Давай, погнали. Bitch pay. Ваявай, мне падаецца, дарэчы, вось гэтыя музыкі, яны нават горш, о боже, на 3 кіламетра перадоліцца кудысьці. З улікам таго, што... А, глядзі, у нас тут ёсць. Так. Но толькі адзінае, што ўжо не зараз будзем вызваляць гэтую кропку. Значыцца, будзем проста бліжэй. Пад'едзем. Я тут луркаў сядзеў. Зразумела, зразумела. Вітанашкі табе. Hello, stay strong. Hola. Hola, hello. Danny! My best friend, my sweet little piglet. What? You, me, Segunda, Main Square, drinks, now. Sounds like you got a head start. Coño. I'll be there when I can. Go easy, bicho. Oye, sending a pic of Marquesa's propaganda trucks. Sorry you have to look at her face. Just another reason to take them out. Been sick of hearing her propaganda bullshit since Castillo took over. Все на месцы, вітанки, так само рада бачити тебе. Так, нешта на дворі змінилося, прихворів криху. Та ти що? Прастудзіўся ці што ці іншае, бо ў мяне не так даўно, дарэчы, знаёмы напісаў, што ў яго грып. Ён зрабіў нейкі тэст, і апынулася, што гэты грып нейкі, блядь, азіяцкі ці штосьці падобнае. Карацей, ён нармалёва так наклаў сабе ў нагавіцы. Мякка кажучы, спужаўся. Шикоўная песня. А, мы спрабавалі гэта збіць ужо. Трэба на танку ехаць. А гэта мы саб'ем? Не, вось гэта не б'ецца. Там бок дзеўчына трэба збіваць. У нас, бачыце, 30%. Зараз то бок яшчэ трэба 7 гэтых шчытоў пазбіваць. Ну, горла пачырванела. А, нічого, все. Ну, то добра. Стоп.
Я таким таксама хвару. Пасля дзяцей. Так, хто намаляваны? Не атрымліваецца. Сядаем, едем далей. Добре. О, праз мост ще один. Maria's rum factory. Time to make some noise. Колькі там до гэтага месца? Censor this, Marquesa! Так, маці боская, трэба будзе ОСТ дадаць. А, ты на конт песні гэтай? Песня вельмі шыкоўная. Так, ну што? Зараз мы будзем гэтую, бляха, багадзельню разбіраць на кавалкі. Адзінае толькі мне падаецца, што варта будзе неяк гэта зноўку рабіць. Без а з іншага боку нас сраць. Sneaky. Спаць. Ой, чекай. Ду-ду-ду-ду-ду, кидай гранату. Не-не, гранаты мне патрэбныя для іншых рэчаў. Ах ты, куроты, паглядзі. Я цябе ўбачу. Так. Тут просто разумееш у... А хотя, чакай. Одно это я могу вытратить. Ну, бачиш, яны адхіляюцца, ухіляюцца і... А куды яна пабегла? Эй, баба. Яна наверсе. Не. Знайшов. І не кажи. Так. Тут зачинено. Не тое. Даня. А, все, зрозумів. Гэта факт. Гэта терапія. Нават просто. Воу-воу. Чекай, спереду і ззаду зараз. Ось вітає малечина. Ось гэта я себе зачинив. О, добре, гэта прогарела.
Трекіліст. Так, што... Дзе... 75% піша, што зараз. Чаму? Так, а у мяне набойчыкаў няма. А у мяне зараз будзе бойка з гелікоптарам. Так, тут пусто. Чаму 75%? Я ж пазбіваў усе гэтыя цыстэрны, ці не? Где он? Холера, бляха. Так, 60 и 75. Так, а тут разбіральнасць акрамя квеставых прадметаў ёсць, ну, тыпу штосьці ёсць. Нейкія там скрыні, нейкія бочкі, штосьці такое яно разбіраецца. Так, зразумела, вось гэтая чырвоная таксама. Ляха, у меня только снипка засталась. И это недобро. Бежи. Добре, яны за мяне гэтае зрабілі, малайцы. And so is the money she stole from me. Да, не бяжы хутчэй. I'll stick to weapons. I want Maria to see herself burn. Remind Leatherface of her mortality, you know? Бам! Ну, я так і падумаў, бо ўсё роўна ад іх ад'ехаць немагчыма было. Перакрылі ўвесь кісларод. У першых частках была, ну, больш аб'ектаў ставілі на мапу, якія павінны адпрацоўваць такім чынам. Што ёсць? Ёсць. Так, нам засталося, па сутнасці, палірадзі яны былі, калі мне патрэбныя былі. Ну як так? Всю мапу аббегу, каб знайсці, бляха, і ні халера не знайшоў, ну. Так, засталося толькі партрэты гэтыя пазнішчаць. Давай, будзем катацца зараз па гэтых дарогах. Босс гелікоптер, які перамог, і ну 2 было. На жаль, я без набою. Так, а дзе яны могуць быць гэтыя? Усе рэчы. Я пра партрэты, калі што. Бо мне яшчэ трэба колькі? Там 15% один партрэт, то бок 4? Атрымліваецца партрэты.
Щось червоне. Яка електростанція. І що собі тут скопнуть можна? Щось я здивлено, чому нема ніводного ретро-портрету? Ми не по той дорозі їдемо, це що? Давай поглядім на мапу. Де ми зустрікали гэты партрэты? Вось на гэтай дарозе, не? Давай повернемся. Так, ну гэтых ужо вызваляць будзем іншым разам, мне падаецца. Зараз просто прокотимся. Пульпа. Так. А гэта што у нас? Вось гэта. Starting to feel like an ex. Добре. Значить, це правильно зробили, що повернулися. Так, тут ми знищили, тут було 2. Ух, капец, глядите, сколько леопардов. Так, щось зліва бачу. Оп, есть. Так, человек. А я тебе не чапал. Что ты на меня залупаешься? Да як вы со своими бляха-пистолетами такие трапные. Так, ще один. Ще один. Ты постоял бы, поглядел, что ты атакуешь. Так, про гэтых грандпісаўцаў, як я кажу. Так, стоп, вось гэты павінен таксама ж руйнавацца. Что ты хочешь? Собака. Так, хто там ще хоче? Давай, сядай, поехали. Оп!
А дзе та, бляха, машина? Так, ще ёсць. І аж на 2. Не, гэта не тыя. Что адбываецца? О, нарэшце, вось ён. А чаму б і так, слухайце. Глядзі, што можна. Калі там ужо стаіць трамплін, то пагналі. Падабаецца мне такое. Ёсць такое. Ну што, на гэтым скончыліся задачы ад цябе, не? Чакай, I'll need some heavy firepower. Чакай, якое у меня добро... Яна не скончыла. Destroy Anton's State. О, гэта тое, дзе мы кідалі. Памятаеце яму пад ногі? Стопудова. Гранату гэтую. Ой-ой-ой-ой-ой. Толькі як гэта далёка. Давай мы... І тут ён праязджае, і тут мы праязджаем. Что там по часе, слухайте. Так, по часе. У нас уже мало часу. Мне трэба ехаць. Мне трэба ехаць. А у нас тут, бачыце, блокпост. То бок, мы, вядома, яго вызвалі. Тут пытанняў няма. Але ж ён перашкаджае. Мы тут не былі. Я мяркую, што нам трэба ісці ўжо, развітвацца. Так, Лукашок Official. То есть Минск, мой коллега про его разные каждый сам сходу тут деда и Ильича покажут, что у меня Минск. Мое место не просто тесто. Боже, это что все. Вітаю, Краков і Варшава по-польську кажуть, наші їх погоди роблять. Усе, хлопці, величезне вам усім дякую. Хто не підписаний, підпишіться обов'язково, поставте подобайку. Ми з вами зустрінемося завтра. Мяркую, що ми так само погуляємо. Альбо це буде Ведьмар, альбо Far Cry протягнемо. Ось. Не хочеться поки що гуляти у тяжкі гульні. Я ж як стомлений після цієї праці, тижня того праці. Ось. А на сьогоднішній день ми скончили. Зараз тільки я погляжу, кого ми можемо зарейдити на Твічі. Хто там є з живих, може усі на місце почав стримити, а не почав. Ну і добре, нехай так, добре. Усім величезне дякую, як завжди, підтримуйте мене Білорусу, підтримуйте Україну, ми з вами побачимося завтра. Усім покуль.